Добрый день. Добрый день. Сёння чацвер. Сёння гуляем далей у Pacific Drive. У нашай машыны, наколькі памятаю, калі я нічога не пераблытаў, гэта той заезд мой, у якім я яе амаль раздзяўбаў з-за таго, што вырашыў паэксперыментаваць, ну і забраўся далей па сюжэце. Наша машына ў такім сабе стане. Частка дэталяў на замене. Я літаральна збіраў іх у момант ужо на самім заездзе і замяняў, напрыклад, гэтыя дзверы і капот. Таму нам трэба прывесці ў парадак яе, па магчымасці палепшыць, калі атрымаецца. Шкло задняе яшчэ пашкодзілася. Прывесці ў яе у стан палепей, адрамантаваць дэталі, якія можам адрамантаваць, можа быць палепшым, і трэба праверыць, наколькі ўвогуле у яе з'явілася анамалій. У гульні ёсць механіка па пошуку анамалій у нашай машыны. Яны генеруюцца, гэтыя анамаліі рандомна, я так разумею. І у нас ёсць іх 3. То бок у нас ёсць нейкія пэўныя асаблівасці ў нашай машыны, якія з ёй адбываюцца. Я заўважыў адну, нешта не так з пасадкай машыны. То бок машына, бачыце, яна быццам бы спрабуе скакаць. Раней такога не было. Зараз няма такога, я не бачу. Карацей, прыкладна як гэта выглядае. Машына быццам бы прыціскаецца да зямлі і спрабуе падскокнуць. І я не ўпэўнены, што гэта ўвогуле магчыма ў гульні. Вось. Можа быць, гэта проста, скажем так, гульнявая анамалія, а не механічная, скажем так. Не гульнявы баг, карацей. Вітаю, Рэгана. Так. Такое ўвогуле магчыма ці не? Давайте паглядзім. Варыянт. Яна жадае ад нас ускакаць. Так, а я ёй не дазваляю. Машына. Змяняе напрамак. Аслабляюцца тармаза. Jolts forward. Гэта, по-моему, по типу дрыгаецца наперад. Паэліць компас. Гэта ўсё не вельмі важна. Што ёсць яшчэ? Што такое шыфтер? Вось не вельмі ўпэўнена. Ну ладно. Святло. Радыё, кола. Адваливаецца кол. Колы могуць адваливацца. Добра. Па выглядзе, гэта магчыма ўвогуле небага анамалія. Так. Актывуюцца здольнасці, батарэйка, машына. Я не ўпэўненая. Таго, што я бачу, гэта, магчыма, быў баг, таму што я не бачу... Можа быць, камбінацыя гэтых анамалій выклікае такое. Давайте зробім яшчэ потым тест-драйв. Давайте зараз пакуль машыну замяняць, паляпшаць. О, тут увогуле. Ло па крыху ламаецца. А што гэта азначае? Ага. Крохкае ўжо шкло. Яно можа разбіцца. Хутчэй за ўсё ад наступнага удара разваліцца. Добренько. Нас скидаюць рогі наша машына колы. Да, так, яна трошки па сваім жыццём жыве. Гэта сапраўды так. Так. Паляпшэнне. Локер для запчастак. Што я яшчэ магу? Ліберэйтар не вельмі патрэбная. Тэрмальны вак. Гэта яшчэ недаступна. Гэта недаступна. Можна. Ліхтары на даху гэта нельга. Я бы паставіў нешта абарону ад радыяцыі, таму што тое, як... зараз асноўнае пашкоджанне, як машына атрымала, гэта канкрэтна ад радыяцыі. Вось. І мне падаецца, гэта самае лагічнае было бы. Тады панелі давайте мы зробім абароннае ад радыяцыі, адчынім сабе як мінімум. Рэцэпты. Будзем у гэта ісці. Таму што электрычнасць гэта добра, але як выглядае радыяцыя будзе потым проста паўсюль. Потым дзверы супраць радыяцыі. Что у нас яшчэ ёсць?
Ліхтар ёсць ад электрычнасці абаронены. Давайте... А чаму я не магу? Лепей... Стол мой, варштат працоўны. Які нельга пакуль адчыніць. Ну, тады прапускаем яго проста. Таксама палепшаны варштат. На дах начапіць. На дах. Можа быць, рэальна, ну, у нас проста энергія ёсць, але я бы гэтую энергію, можа бы, пакінуў на выпадак, калі будзем, ну, проста паляпшаць. Дарэчы, вось гэтая штука, невялічкая турбіна на машыну. Навошта яна? Па тыпу, калі вецер дзьмухае, альбо калі мы едзем хутка, як гэта працуе, цікава. Бо мне не вельмі спадабаўся гэты. Як яно? Карацей, у нас ёсць вось гэты прыёмнік электрычны, скажем так. Ён б'е электрычнасцю, але ён і всю машыну б'е. Ён быццам бы не ізаляваны. І мне гэта не вельмі падабаецца. Ідэальны варыянт была бы штука, якая не б'е нас, не херачыць электрычнасцю ў адказ, правильно? Дарэчы, адрэгенеравала штосьці? Гэта, блин. Рэгенераваць-то ён адрэгенераваў, але гэта ўжо не рамантуецца, ён заўсёды будзе такі электрычны. Ну, давайте тады яго выкінем. Я праверыў, даведаўся. Часткі падбіраем. Што у нас яшчэ? Бампер ды панелі. Замену бамперу гэта мы зробім. Таму што проста бяром і... Оп. Ветрасць прыладзім. Вось я і думаю, што ён ад яго карысці будзе больш. Так. Стальны бампер, ты пойдзеш са мною. Я закіну цябе. Панель ёсць стальная на замену. Давайте заменім... Мне ідэальна, у мяне якраз не хапае тут панелі. Так, адчапляем. Гэта амаль развалілася, а гэта новенькая. Просто пакуль замяняем на палепшаныя версіі. А гэту панель можна разабраць, яна часовая была і не патрэбная ўвогуле. Так. Ну што, бакавую дзвер мы таксама потым заменім. Што ў нас у самым горшым стане? Гэта шкло, задняе шкло. Давайте замест электрычнай гэтай халеры прыладзім турбіну. Няхай ветраць будзе. Мне падаецца, да яго больш карысці будзе і менш пагрозы для маёй машыны. Але мне падаецца, такім жа чынам яшчэ і менш электрычнасці будзе. Бо я ў гэты раз амаль не зараджаў машыну тупа з-за таго, што мы каталіся скрозь электрычнай анамаліі. Так, турбіна ёсць. Міні-турбіна. Вось яна. Невялічкая турбінка. Гэта няхай ляжыць. Куды-небудзь я потым яшчэ прыстасую. Опа. Ага, то бок ён... Адзіны мінус яго тое, што ён тырчыць у бок. І, можа быць, працуе не заўсёды. Ну, то бок мінусы ёсць, але ў той жа момант існуе. Давайте закінем вось гэтую штуку. Яна ж павінна сюды класціся, так. Эту дверь можна адразу проста адчапляць. Нахрен она не патрэбна. Ну, куды ты пакаціўся? То па часе ўвогуле. 3:40. Вельмі позненька мы лупаемся з машынай. Так, што па выглядзе? Браніраваныя дзверы. Справа ў тым, што браніраваная дзвер гэтая, на ёй зорачка, я не ўпэўнены. Можа быць, і мы іх не можам адрамантаваць увогуле. Стальная дзвер. Разбітыя кавалкі яе, яно не рэгенеруе, наколькі я разумею. То бок, ну, калі ўжо асаблівасці заявіліся.
Так. Гэта панель у дрэнным стане. Мы яе можам, у прынцыпе, ў рэгенератара тады запихнуць. Ёсць. Давайте паспрабуем гэтыя заднія дзверы і іх таксама ў рэгенератар. Я ўсё роўна буду рабіць новыя, паглядзім, ці ну, неяк дапамагае. Сонечныя батарэйкі, дарэчы, а ці ёсць такая тэхналогія? Можа быць, такое ёсць, я бы не здзівіўся. Это вельмі лагічная рэч. Так, батарэйка. Просто батарэйкі. Не, на жаль, такога... А, не, вось, сонечная панель ёсць. А я да яе... Давайте, бакавая батарэя. Няхай рэцэпт будзе. Вельмі лагічная рэч. Так, мы нават яе... А, не, мы яе зараз ачыніць не можам. Давайте бакавую панель. Мне нешта для бакавой панелі, мне яшчэ месца не хапае. Ну, пачакайце-ка. Так, у меня, по-моему, место скончивается. И кола для хомяков тёверок. Для нас, карацей. Мы будем просто бегчы внутрь машины, покуль будем ездить туда-сюда. Так, давайте на боковую дороговато. На дах нечто пристосовать, это было бы неблаго. Давайте на сядушку нейкую. Так, куды я могу прыстасаваць гэта? Хутчэй за ўсё, толькі задняе сядзенне, бо пярэдняе... А, можна? Не, пачакайце-ка. А, ну так. Давайте ў правую прыстасуем, потому что левая адваливаются дзверы, блин. Мне гэта не падабаецца. Так. Далей у нас сховішча. Дзе оно было? Добре, давайте в агульном списе пошукаем. Стальные панели. Нечка турбина. Альбо яно так не працуе. Яно не стане сюди, альбо мне потрібна... Блін, мені потрібна своя технологія. Уставляють апгрейд? Який апгрейд? Тобі уставлю? Ні, нельга. Карацей, то патрэбна яшчэ... энергія шкада. Я жадаў гэтую энергію выкарыстаць для ідэнтыфікацыі. Ну давайте з паменшаным пакуль інвентаром пабудзем. Гэта пакладзем у шафу. Якую шафу я там табе запчасткі складываў? Вось ты? Ага. Блин. Ён у шафу не складывается, я правильно зразумеў? А не, давайте карцей вось тут будет лежать просто. Цудоўна. Дарэчы, трэба ж машину яшчэ разгрузіць. Мы тут понабраліся рознага. Рознае смецце. Наша улюбёная. У гэтую шафу яшчэ больш смецця пакладзем. Добра. Усё ў смецці будзе у нас. Працягваем накладваць. Далей нататкі. Розныя ўпрыгожванні. Наборы гэтыя мы дастанем яшчэ. Я бы іх, можа, і не даставаў. Розныя ремонтныя наборы, яны бы няхай бы ў машыне ляжалі. А я магу? А, не, пачакайце-ка. Тут збольшага ўсё пойдзе сюды. Ёсць цікавы нейкі ўпрыгожванні, пачакайце-ка, гэта што ў нас? Упрыгожванне ў стылі арда. Цікава. Вот смока ёсць такая штука. О, регистры. Набор The Invincible, карацей, у нас есть деколе. Можно у стиле The Invincible размаляваць машинку. Давайте пакуль полепшим яе, ну, каб яна выглядала лепей, і потым у The Invincible попробуем.
Так, ты. Тут у нас у выніку. Это не цікаво, не цікаво. О, ось это полепей буде. Заменить. Ось, напереді хоч пригоженькая буде. А, і над червоненькими ще буде хотіти трошки буде. Добро. У нас есть боковина просто, як би. Але яна, ну, боковая двері, і вона умацаваная. І гэта круто. Але ж я собі, ну, не могу такі сам робити. Я такую знайшов. Добре. Який стан машини? Не хапає. Ну, ось дверей не хапає. Это ввогуле пошкодженное. Давайте заменять детали. Двери. Ага. Свинцовые панели нам потрібні. Нам потрібно буде шукати. Блін, я так їх шмат пропустив. Мне их до холеры спотребится. Ну давайте покуль одну дверь зробим такую. Одни двери такие. У меня на больше и не хопить, на самом деле. Альбо боковая, альбо задняя. Давайте заднюю нехай будет. Больше тривалая. Опа. Не холер собі. Брутальная какая. Мне подается, она вот больше, ну, такой подвагой своей летит, отчиняется. Мне подается, она худше отчинялась до гэтуль. Ну, в принципе, чакана свинцовая. До речі, як у нас прогрес по руховику? Коли у нас уже буде? Почекайте-ка, я могу... Не могу. Чому? У сенсі інгредієнтів не хапає. Газових циліндрів. Куди усі газові циліндри пішли? У нас же їх до холери потрібно. Повинно бути. Ми вже гэтых газових циліндрів набралися, я увесь час їх тягав, їх не може бути 5 просто так. Не, ви глядите, насамрэч, я на штосьці уже використав їх. Блін. І електроніки не хапаю. Короче, на рухавік на новий нам потрібно. Я його адзначив, ён у мяне адзначен. Так, мне не хапае крышталікаў, гэтых тэрмасап крышталікаў, але іх я не ведаю. У нас нідзе яны не падаюць. Амаль. Ну, у нас мы толькі з машын можам спіліць, у якіх не стальны нават у вас браніраваныя дзверы, там, вось такое. І гэта зусім не шмат, а мне патрэбна такіх да халеры. Ось. Невелічку турбіна ёсць. Хоча за ўсё электроніка ўся на турбіну пайшла. Боковый палевный танк. Боковое святло. Ну і вось атрымліваецца. У мяне не хапае гэтых панеляў. Ну добра, давайте тады дзверы зробім сабе хоць стальныя яшчэ адні. Ёсць. Трэба паглядзець, які стан. Так, у нас яшчэ пярэдняя левая панель адсутнічае. І, у прынцыпе, далей мы толькі ремонтам будем займацца. Панель. Давайте... Панель абароненая ад электрычнасці. Яна трошки мацней, чым застальная просто. А ё-моё, не халера, я могу быць... Тут літаральна клетку Фарадея можна зрабіць. Я думаю, яна будзе адрознівацца, але я не чакаў, што так моцна будзе адрознівацца ад навакольнага ўсяго. Ну, добра. Як бы і цудоўна. Добра, давайте дэколі гэтай размесцім. Займіце... Так, а ці ўсё я паставіў? Хоць хапае ў мяне ўсяго, так? Дэталі выглядаюць нармальна. Ну, як, скажем так, яны на месцы. Яны не ідэальныя, але на месцы. Это можна заклеіць. Тут пашкоджана... А, вось. Ну, трошки шкло разбітае. Ну, ладно, гэта жыць можна. Добра. Добранька. Сметніца. Чым ты мне дапаможаш? Ні халеры не бачу. І ўсё. Няшмат. Опа, зарадзілі машыну. Ты хоць у нас выключаная стаіш? А, не выключана, ні халера, як звычайна.
пагасілі машыну. Будем яшчэ катацца і разбірацца, што там з асаблівасцямі. Бо я не жадаю сабе скочачую машыну. І, па-моему, там ручнік здымаецца час ад часу. Можа, мне гэта не... Альбо я не памятаю, як я ставлю на ручнік, альбо у машыны нешта не тое. Так. Детальки, чекайте, детальки я ўсё поставил, так? Так, я ўсё поставил. Ремонтные наборы тады у руки. Будем машину упрыгоживать, у парадок приводить. У нас есть наборы яшчэ для заклеивания машины. Так, яшчэ нотаточки. Можа варта ў пэўны момент посидеть нотатки просто почитать, бо их я збіраю. А что там у іх я не ведаю. Так, добра. У нас у выніку самае горшае гэта пярэднія дзверы вось гэта. І які я не магу рамантаваць увогуле. Зразумеў. То бок мне варта ўвогуле, ну, я яшчэ пакатацца магу адзін раз з такімі дзвярыма, але потым прыйдзецца іх замяняць на нешта. Хутчэй за ўсё, і рэгенератар таксама рамантаваць іх не будзе. Добра, тады рамантуем астатняе, што ў нас ёсць. Ліхтар вось гэты у нас. А, блин, і ён-то ў прынцыпе ў добрым стане. У нас толькі дзверы гэта і ўсё, астатнюю парадку. Давайте лімпульс гэтую штуку. Не, блин, ўсё астатняе жыць можна, скажем так. Давайте складем назад тады. Будем зараз машину тады ў парадак прыводзіць, у сэнсе, што будем пазбаўляцца ад асаблівасцяў розных. Так, і дакладна ўсё дастаў з машыны? Не ўсё дастаў. Яшчэ ремонтныя наборы. Блин, можа... Не, я іх прытрымаю, бо калі ўсё дрэнна будзе, то мы будем стаяць і просто машыну ремонтаваць тупа імі. Гэта калі ўжо зусім усё кабзда будзе. Там факс новый. Что там? Мы спрабавалі паразмаўляць з табою. А, мы жадалі як гэта, знайсці цябе, каб таго, каб ты аднавіў свае тікеты у нотифікацыях. Notification, ну так. Невядомая дата. Такое адчуванне, што паведамленні ідуць увогуле, ну, старыя кабзда. Яшчэ калі Арда тут працавала на поўную. Зноў жа, мы як гэта, на працоўным месцы ОПІ, якая, дарэчы, ад нас адключылася зараз. Ось, і не дапамагае. Так, а што гэта у нас? Кончылася ўсё. Дзе музыка? Дзе моя музыка? А, ось, пайшла далей. Что у нас есть? О. Ну, у прынцыпе. Так. Машына, я думаў, яна будзе ў горшым стане. Адзінае, што трэба разабрацца з яе асаблівасцямі. У нас, дарэчы, розныя ліхтарыкі рознага колеру. Пакуль разберемся з асаблівасцямі, потым размалюем нашу машынку. Упс, зламаў. Так. Зачым за ўсім? Зараз будзе заезд і падскокамі. Вось падскокі ведаць бы было бы цудоўна. Я пацан нешта чую. Не? Нічога не грыміць? Панель выглядае нормально. Паліва? А, ну так, паліва і так было на нізкім узроўні. Спрабуем знайсці асаблівасці. Пакуль нічога відавочнага не бачу. Панелі уключылі, выключылі святло.
Ну, я асаблівасцей пакуль не бачу ніякіх. А чаму машына тады скоча? Цікава. Компас выглядае на месцы. Давайте адчынім дзверы нейкія. Паспрабуем адчыніць усе дзверы. Ой, блин, раптоўна вышел. Оу, блин, ненавижу гэтую херню. Это самый дурны баг ва ўсёй гульне. Ты выходишь з машины, калі у тебя адчынены задние двери, левые. Калі ты выходишь з машины, то у тебя отваливаются гэтыя двери. Есть просто такая штука. Что я зараз раблю для тых, хто не разумее? Я спрабую, я ведаю, што ў маёй машыны ёсць 3 асаблівасці. Гэта асаблівасці азначаюць, што яна можа рабіць розныя дзіўныя рэчы. І я не ўпэўнены, якія рэчы яна робіць. Адзінае, што я заўважыў, і што ў мяне неяк машына спрабую падскокваць. Але гэта можа быць і асаблівасць мапы, і ну, просто баг гульні. Яна быццам бы спрабавала падскокнуць. Толькі вось такой асаблівасці я не знайшоў. Вось, у выніку адна рэч можа прыводзіць да іншай рэчы. А калі гэтых асаблівасцяў накопліваецца дастаткова, то ў выніку у вас атрымліваецца адна асаблівасць вядзе да іншай асаблівасці. То бок, напрыклад, калі вы едзеце назад, у вас адчыняецца капот. Вось такая асаблівасць, так? Альбо калі ўсе дзверы адчыненыя, то тады нешта адбываецца, напрыклад. Альбо нейкія дзверы адчынены, альбо вы нешта робіце, тады нешта адбываецца. Ну, карацей, вось такое. Розныя рэчы, калі вы робіце, у вас можа атрымлівацца розныя эфекты. І вось гэтыя 3 асаблівасці, яны як бы самі па сабе нейкі незаўважныя, што сама па сабе не праблема. Але зноў жа, калі яны вядуць да нейкіх пэўных дзеянняў, гэтыя пэўныя дзеянні могуць прывесці да наступных пэўных дзеянняў і гэтак далей. У выніку у вас машына пераўтворыцца проста ў каскад розных праблем, якія вы не ведаеце, як вырашаць. Але умовы могуць быць вельмі дзіўныя. Напрыклад, шмат паліва. Альбо батарэйка разрадзілася. Ну, нешта такое, то бок тое, што складана адсачыць. Напрыклад, зараз у мяне батарэйка ў добрым стане, і, дарэчы, хер з два я зараз разбяруся з тым, што ў мяне адбываецца. Давайте яшчэ пакатаемся. Які гук быў? На чым яны трымаліся? О, дзверы ў сэнсе? Халера яго ведае. Але кожны раз выходзіш з машыны, і ў цябе адваливаюцца заднія левыя дзверы, калі ты адчыніў. Ну, я разумею трошкі чаму. Механіка выхаду з машыны, яна як бы тэлепартуе цябе ў бліжэйшую кропку, каб ты не захрас. Вось, дзе бы ты не прыпаркаваўся. Або каб заўсёды ты мог выбрацца з машыны. Але пры гэтым вось прыводзіць да таго, што яшчэ і дзверы адваливаюцца. Каб гэта выправіць, тут, ну, альбо перарабіць поўнасцю як падыход, як оно выходзіць з машыны, то бок, неяк круто прыдумаць, альбо зрабіць заднія дзверы неуязвімымі ў момант, ну, на некалькі секунд, нельга, каб на іх нішто не ўплывала, але нас тады будзе тэлепартаваць над дзвярыма, якія не зачыненыя. Ну, карацей, дзіўны момант. Ось. Я не бачу. Шчыра не бачу. Мы можам узяць і электрычнасць, ну, выкарыстаць лім-энергію, каб паспрабаваць знайсці падказку сабе. Ось, таму што я нават не ведаю, дзе пачынаць шукаць. Давайте паспрабуем што-небудзь знайсці. Давайте, я не ведаю, як гэтыя падказкі працуюць, таму проста эксперыментуем. Будзе новенькая для нас. Добра. Скарыстаць лім-энергію, каб даведацца атрымаць падказку. Падказка палова кілаліма. Гэта раней гэта была цэлая запчастка, ну, новая. Але зараз я жадаю проста эксперыментаваць. Падказка. Опа, нешта з машынай. Так. 3 падказкі. Ага, калі пагудзець. Альбо калі нешта з колом, ну, гэтым, з стырном.
Калі не... А, і наступная падказка 1,5 ўжо будзе, не халеры сабе. А калі, калі кошт знізіцца? Таму што гэта да халеры. 0,5 было ўжо сур'ёзна. Але ў нас ёсць падказкі. Мы як мінімум ведаем, што вось гэтыя тры рэгіёна можна шукаць. Калі нешта з машыны адбываецца, але з машыны адбывацца можа шмат чаго. Калі машына ўдараецца, калі машына ўключаецца, калі машына рухаецца хутка, калі машына варпаецца, я так разумею, пераносіцца, калі машына атрымлівае якар, калі машына рухаецца павольна, ну, тут без падказак альбо нешта відавочнага рэзультата не здагадацца ўвогуле. Ну, не, давайте энергии просто протрымаем. Таму што столькі энергіі мне шкада. Мне пакуль пажыву з асаблівасцямі. Ну тады атрымліваецца і ўсё. Мы можам, у прынцыпе, і ехаць далей. Давайте яшчэ зарадзім машынку. Мне бы пашырыць месца у ёй. Так, у нас тут запасныя рэчы розныя. Ад скрапераў быў пазбавіцца, а то ў мяне іх занадта шмат. Ну, паехалі тады. У прынцыпе, зараз давайте яшчэ, можа, трошкі расплануем. Нам патрэбна электроніка, любая, і як мага больш. А у нас ёсць вось гэтая халера, і дзе яны там? Голдшелы. Мы іх ужо назбіраліся, і мы нават выкідваем іх ужо. Яны займаюць да халеры месца, і я не разумею, куды іх прымяніць. Я думаю, я зараз пагляджу ўсё ж такі, што гэта за голдшелы, таму што я паспрабаваў тое, што мне прыходзіла ў галаву. Па тыпу электрычнае я спрабаваў ударыць электрычнасцю, гэта не спрацавала. А водныя я паспрабаваў, ну, пад дажджом патрымаць, і ні халеры гэта не спрацавала таксама. Так што я не ўпэўнены, як гэта працуе ўвогуле. Ну вось. Давайте-ка паглядзім. Бяру, полезу на вікі, на якую. Глядзім. Gold Shell. Pacific Drive. Як гэта працуе? Спойлеры. Добра. Новы лут-контейнер, які можна знайсці. Гэта, гэта пасля нейкага аднаўлення з'явілася. Добра. Патрабуе электрычнасці. Але... Ага. Зразумеў. Угу. Окей, добра, я прачытаў. Я правільна думаў, я правільна рабіў. Проста у гульні ёсць, ну, скажем так, калі б штосьці з гэтага спрацавала, я бы здагадаўся. Нам трэба іх браць з сабой на выезд зараз. Мы пойдзем, будзем іх разбіваць. Адзінае што, водную можна, ну, вось, мне, карацей, ёсць сухая, Gold Shell, і Gold Shell'ы можна выкарыстоўваць, ну, проста вадою паліць. Дарэчы, іх можна, вось, як вызначылася, я хутенька прачытаў пра водныя, іх можна вадою літаральна ў гаражы памыць. Оп, бачыце? Пасвяцілася. Карцей патрэбна дастаткова вады проста. І патрэбна шмат. Вось чаго я не зразумеў тады, нават электрычная вежа падыдзе, то бок тая, на якую я падстаўляў яе, але патрэбна шмат удараў ад яе. Опа, адкрылася, так? І што з табою? Што мне зараз рабіць? Угу. І ўнутры розныя падарункі. Што гэта за значок? І куды я яго? Гэта значочак для упрыгожвання для гаражу. Кайфы! Вы глядзіце, можна гараж упрыгожваць. Давайте сюды на сцяну. Опа, неоновый значочак у нас есть. Ну, кайфы. Ресурсаў не шмат.
то бок, ну, там не тое, каб нешта надзвычайнае было. Больш упрыгожванняў і крышачку рэсурсаў, то бок, ну, такое. Вось. Але гэта весела, гэта круто, мне падабаецца. Да, з электрычнымі нам прыйдзецца с абоіх весці. І гэта праблема трошкі. Бо месца займаюць не проста ачмураць колькі. Але можна літаральна звычайнымі вежамі іх электрычнымі ачыніць. Таму едзем да бліжэйшай электроннай вежы і на ёй выкарыстоўваем. Так, я жадаў яшчэ ўпрыгожванне зрабіць. The Invincible зараз тэматыка у нас на нашага будзе. Дэколі ўсе паставім. Магу гэта дэколь замяняць? Так, магу. Во, нават бачна, толькі адзіная іржа не дапамагае. Оп. Ну, глядзіце, якая штука будзе касмічная у нас. Нам патрэбна дыскашары. Так, гэта на ўсё не чапляецца. Опа, вось. Реально тэматыка за Invincible. На вось гэтых панелях без асаблівасцяў бачна лепей за ўсё. То бок, ну, калі яна як звычайная машына. Калі наверх ужо панапіхана ўсяго, то там ужо не так заўважна. На жаль, на жаль. Ну, в принципе, неблага. Вось я эту параньку забыўся. Угу. Ну ўсё. Машынку ў стыле The Invincible. Адзіна, мы можам размаляваць яе па-іншаму трошкі. У нас фарба, можа, якая ёсць. Была бы добра чырвоная фарба. Ёсць яшчэ падпаленыя аранжавыя такія. А ёсць яшчэ пыльны такі бейге. Давайте паспрабуем гэта. Калі не спадабаецца, то не спадабаецца. О, мне падаецца ідэальна насамрэч. Я зраблю аднолькавымі фары, бо яны адрозніваюцца у нас. Ай, блін, не-не-не-не, яно будзе адстойна выглядаць. Бэкграунд патрэбна рабіць, і ўсё, я зразумеў, дзе бэкграунд будзе. Карычневая, падпалены аранжавы, альбо свет... Не, шэрая не падыдзе, карці цёмны колер патрэбны. Я ўжо запароў там трошки. Як ты выглядаеш? Вось гэта можа падысці. Блакітны насамрэч быў самы топ, але давайте ўжо ўсё праводзіць адзін знешні выгляд. Колер называецца падпалены аранжавы. У прынцыпе, няблага. Ну, ён трапляе ў каляровую схему. Губляецца. Ну, ўжо буду скончваць пад гэты колер усё падганяць. Знойдзем нейкі чорны, будзе ідэальна ўвогуле. Ну так, губляецца. Бакавіна яшчэ добрая. Я толькі зараз зразумеў, атрымліваецца вось гэты стыкер, які ззаду, ён літаральна таксама спасылка на The Invincible. Я думаў, ён проста, ну, стыкер, а зараз я разумею спасылачку. У нас ёсць нешта яшчэ? Окей. Ну добра, тады атрымліваецца. Машына ў парадку. Ну як, у адносным парадку. Мы можам яе адрамантаваць у любы момант. Мы яе ўпрыгожылі як маглі. Насамрэч фарбу буду знайсці яшчэ іншую. Проста цёмную нейкую, чорную, напрыклад. Ідэальная была бы фарба ўвогуле. Заліваем паліва і едзем.
Што ў нас увогуле, які расклад? Наступная місія вельмі глыбока ў зоне. Вельмі глыбока ў зоне. Наша машынка... зразумеў. То бок, калі мы трапілі ў унутраную, скажем так, частку зоны, нам адчынілася ўсё. Ну, то бок, мы можам з любога боку пад'ехаць зараз у яе. Цудоўна. А чаму я сюды не магу ехаць? Чаму яна заблакавана? Цікава. Чаму некаторыя ёсць, а некаторых няма? Ну, сюды можна праехаць. Хутчэй за ўсё гэтыя штармы перашкаджаюць. То бок яны як становяцца апошняй кропкай... Не, пачакайце-ка, нелагічна. Вось тут можна праехаць. Чаму вы сюды нельга ехаць? Не разумею. Няма стабільных выхадаў. То бок яны могуць проста не быць? Дзіўна. Ну давайте. Нам патрэбна адчыняць пакрыху тэрыторыі. Я бы вось гэтае шасэ адчыніў бы. І аглядаў бы тэрыторыю і збіраў бы, што магу. Так. А чаму нічога не распазнана? Дзіўна. Так, зарада сканера. Давайте вось гэту кропку возьмем. Шасэ чынім адразу. Яно не вельмі далёкае і адразу ніякага другога шанса, што бы гэта не значыла. Ёсць новыя анамаліі, ёсць нейкія пагрозы. У астатнім, у прынцыпе, тое ж самае. Ну, будзем аглядаць. Па дарозе будзем ўсё збіраць, што збіраецца. Ці не забыўся нешта? Чек-ліст наш. Машына ў парадку. Бэтэрі-джампераў у нас няма. Дарэчы, лепей будуць. Зробім бэтэрі-джампераў. Пару мы нават. Бо калі батарэйка сядзе, нам будзе... А дзе ён? Рыштунак. Вось, бэтэрі-джампер. Раз. Два. Няхай два будзе. Першае, што зробім, будзем шукаць якую-небудзь вежу альбо сродак электрычнасці і будзем нашыя гэтыя голд-шэлы адчыняць. Гэта першае, чым займемся. Оп, радыё. Паехалі. Давайте яго трошки працішым. Так, я праверяю яшчэ машыну на выездзе ўжо, але... Ну, ўсё падаецца нармальна. Я не ўяўляю сабе, што там у нас за асаблівасці. Хутчэй за ўсё адна з асаблівасцяў той момант, калі мы ударымся. Мне падаецца, ад удара ў нас нешта пачынае з'яўляцца. Альбо з якарам, напрыклад, калі мы атрымліваем сабе. Так, вось гэтую кропку. Мы зараз сабе адчынім толькі шасэ, гэта недалёка. Туды і назад, вельмі кароткі заезд будзе. У якім я буду хутчэй ўсё зараз усё электрычнае смецце збіраць з сабою. Лакацыя не... Моцны туман, анамальныя аблокі. Добра. Павінна быць кропка. Туристи. Опа, і ось. Sorry about all that mess with Oppie. There's no question, Oppie is a once-in-a-generation genius. I've watched her manipulate wavelengths with nanometer precision without batting an eye. So, yeah, to see her go from being the sharpest person in the room to what she is now is disappointing. This place, it leeches away your sanity day by day. So for Oppie to live here in complete isolation, locked away with only bad memories and expired medication, nothing good comes of that. I'd feel a hell of a lot better if I knew why she suddenly cares so much about the remnants. Опі з намі уже не выходит на сувязь. Мы, ну не конкретно мы, а вось гэтыя двое разлавалі, а мы, скажем так, просто неудало дапамаглі ім. Так, месца у нас няма закрытых голд-шэлаў.
Я спадзяваўся сустрэць нейкую электрычную вежу раней. Давайте голдшелла тады складзем, пакуль. Побачым вежу, тады дастанем. Рухаюцца анамаліі. Як мы ж маўчым, але мы жа улезлі ў яе лабараторыю сакрэтную. Ну там не месца з нататкамі і хард-драйв адаслалі вось гэтым двум. Гэта па жаданню гэтых двух мы гэта зрабілі, але ж ну мы таксама. На нас яна не вельмі злуецца. Нас злаецца на гэтых двух, таму што інакш мы бы ну увогуле не атрымалі ніякай сувязі з Опі назад. Speaking of Oppie, you're not gonna like this, Francis, but I'm starting to think we can't do this alone. Look, it's not that I doubt our abilities, but no one knows the zone like that old bat. You heard what she said. She'll sabotage this remnant before helping us. Right. Well, she'll come around to our charms. No, she won't. Nothing in the 13 years we spent in R&D prove that she's open to working with anyone. Опа. She dug her heels in so deep that she wrestled everyone down into the grave with her. I can't be involved if she is. Машина зноў падскокнула, я не ўпэўнены. А чого што баг? Зараз яны абмяркуюць, я патлумачу. I don't want anything to do with her. I don't want to talk to her. I don't want her advice. I don't want to hear her goddamn voice. This isn't like you. What's going on, Francis? Is there something I should know? No. All your work in Lim R&D, all the time you spent, your entire career, your entire life, you sacrificed it all for honor, and how did they thank you? With a black hole in your resume, where you can't tell anyone what you did. You couldn't even tell people where you wiped your ass for 10 years. So no, I'm not letting this go. Not for me, but especially not for you. That's not... Never mind. You know, sometimes I wonder, how much of you staying here was actually to hunt these legends? Or if it was because you had nowhere else to go. Зараз jeszcze jeden file. Dobra. Пакуль не скончылася інфармацыя? А чаго ты адчыненая? Я не памятаю, калі цябе адчыняў. In a fit of obsession or redemption, or quite frankly both, she cobbled together a laboratory in her basement and produced the first limb wave on nothing but a killer hunch and plain ingenuity. Or so the story goes. It's never clearly stated anywhere what limb waves and limb technology really were. It's all vague claims and wild theories, dreams that border more on the mystical than the scientific. What we do know is that limb stood for unlimited frequency. Radio waves, once souped up and modulated just right, supposedly enabled the control of matter in a way that modern science both back then and now could only dream of. After Dr. Turner's discovery, she and a few friends, scientists and PhDs all, toyed with limb in their garage labs for about 4 years. The local police and fire departments start making regular house calls, spurred on by increasingly disgruntled neighbors calling in about incidents that seem to grow larger and more disturbing as the years go on. After one too many reports, the federal government takes notice. Опа, двері адчыніліся. Добра, у нас ёсць асаблівасць на высокай хуткасці хутчэй за ўсё. In 1955, the United States government seizes not only the physical area where Dr. Turner and her scientists live, but the entire concept of limb technology. The area is at first evacuated under the pretense of safety, but quickly commandeered by the government. They establish a brand new department called ARDA, Advanced Resonance Development Authority, which was to be headed by Dr. Turner herself. Over the next 15 years, the government expands the zone's borders. They clear out civilians as they go and Ось, калі хутка едзем, адчыняюцца дзверы. walls to keep out an increasingly curious public. The zone started in the northernmost tip of the peninsula, then expanded outward twice. Once in 1961, again in 1967, to the outer perimeter we see now. Цікаво, ось гэта тэрыторыя электрычная, яна лічыцца для нашай этой палеры? Паспрабуем зараз.
Одно яйко возьмем это. О, далеко улетело. Адчынілася хутка. Праблема ў тым, што зараз нам туды прыйдзецца забегчы. Оп, добра. Але адчыняць мы можам. Давайте-ка. Оп, глядзім. Забіраем усё. У нас тут радыяцыя трошкі дзяўбе, але жыць можна. Давайте разберемся яшчэ з гэтым. Усё, мінус яйкі будуць. Ну, забирай яго, а не... Балюча. Ну добра, у нас насамрэч ежы даволі шмат, таму не такая вялікая праблема. Зараз патлумачу, пра што яны там. Ой, толькі раскідаю ўсё. Трэба залезть у машину як мага хутчэй. Разберемся потом. Ну все, мы у машине. Можно есть спокойно, буду рассказывать. Карацей, яны разлавалі опі тым, што мы адчынілі сакрэтнае у яе, ну вось, гараж, якім мы сядзім, гэта насамрэч месца опі. І яны разлавалі опі тым, што полезлі ў яе там нейкае сакрэтнае месца і здабывалі там нейкую інфармацыю, якую мы так і не ведаем. Мы аддалі ім на гэтую інфармацыю, але ж самі ведаем што. І яна сур'ёзна, блин. Акно будзе, дзверы будуць адчыняцца бясконца, карацей, можна нават не спадзявацца. Оп, турысты. Зараз яны абмяркоўвалі, што опі ўвогуле пераўтварылася з крутога супервучонага, ну, невядома што, карацей, за гэты час, ну, у гэтай зоне. Ну, в прынцыпе, чакана, бо тут літаральна, ну, выжываюць людзі. Вітаю. Вітаю, єська гаспадар. Вось, яна за выжыванне ў зоне опі моцна змянілася ў параўнанні з тым, якім яна была раней. Яна і вынайшла гэтую тэхналогію, яна яе зрабіла, але вы зараз рэальна тут сядзіць, не можа вылезці. І яны не вельмі жадаюць з ёю взаемадзейнічаць. Ну, яны яе мутавала? Не. Ну, у сэнсе, што характар вельмі моцна змяніўся, яна ўжо вельмі падобна таго чалавека, якім яна была. Яны не жадаюць з ёй працаваць, а ніяк узаемадзейнічаць. І пазбягаюць яе, але выглядае нават... Прайшло не так шмат часу, а яны ўжо думаюць, можа быць, усё ж такі яна мела рацыю, і без яе ніяк не атрымаецца нас правесці далей. Вось, адзінае, што разлавалі яны настолькі моцна, што хутчэй за ўсё яна можа і не пагадзіцца дапамагаць потым. Нам патрэбна шмат электронікі. Шмат. Рэальна шмат. Нам патрэбны усялякія рэдкія штукі, і я не вельмі ўпэўнены, што мы не пылесоша просто ўсё адразу. Нам толькі машыны не патрэбна разбіраць, акрамя там самых крупных з остальнымі дзвярыма. Усё астатняе дамы нам патрэбна аглядаць. Электроніку мы любім. Яшчэ адзін скрапер. Заб'ем, не будзем браць скрапер, бо у нас ёсць яшчэ адзін у машыне, і нам у такой колькасці яны не патрэбны. Так. Кандівак ідзе сюди. Здесь яшчэ павінен быць будынак. Зараз зноў дзверы адчыняцца, так? Вось там я яго бачу. Давайте просто аб'едзем і знізу яго забярем. Так, тут же можно подъехать ближе? Можно. А что там захотеть такое блокитное, а? Далеко. Мы прикладно у тым напрамку будем ехать, тому не страшно. Проверим яшчэ. Так, дом.
у які можна зайсці. Рознае смецце. Ну, карацей, пакуль будзем... Нам патрэбна збіраць смецце, як... Я думаў, што мы дабраліся да моманту ў гульне, калі рэсурсы некаторыя не настолькі патрэбныя. І можна некаторыя рэчы забіваць, але, ну, як мы забіваем, нам метал, напрыклад, не так патрэбны. Але нас будуць цікавіць зараз любыя навуковыя станцыі. Навуковыя станцыі зараз нашыя лепшыя сябры. Там будуць на шмат на якіх навуковых станцыях ёсць панелі, якія супраць, ну, свінцовыя, карацей. Вось, і нам яны патрэбны. На Duck Detective за секрет солями отправится 1000. Нагадываю, что у нас сегодня скончивается голосование на пятницу. Опа, вось гэтая машинка нам потребна. И она как раз таки с бронёю. Тут радиация ее. Вось, умацаваныя двери. Збираем. А гэта не патрэбна. Яшчэ панелькі такія ёсць, не? Это просто стальная панель. Это таксама не патрэбна, не патрэбна. Панелі нейкія. О, ну, умацаваная панель. На Hollow Knight управляецца 1000, дзякуй вялікі. Дарэчы, магу памыляцца, але мне падаецца, Hollow Knight павінна быць ўсё яшчэ трымацца на першым месцы. Так. Ну, па выглядзе ўсё. Давайте не будзем тусіць тут на радыяцыі шмат. Вось, Опі, мы не ведаем, Опі дакладна, скажем так, яна себе паводзіць так, быццам бы поўнасцю паляваць на людзей. Але калі гаворка пайшла пра Ремнанта, то бок, ну, вось, пра нашу машыну, наша машына Ремнант, вельмі асаблівая анамалія, то Опі ажывілася і гэта вельмі цікавіць. Толькі мы не ведаем чаму, і гэтыя хлопцы таксама. Яны ўпершыню падзяліліся тым, што яны не ведаюць, што чаму яны здзівіліся, што яе цікавіць Ремнант. Так, піла. Дарэчы, а пілы мы сканавалі альбо не? Блин. Нейка надалёка там. А, не, так, can opener. Все, просканавалі раней яшчэ. Добра. У прынцыпе, на гэтай лакацыі нам патрэбна... О, блин. Ён літаральна на дарозе? Ах ты ж халера. Я не ўпэўнены, як блізка я магу да яго праязджаць, бачыце? Ось гэты хлопец. Бо ён, калі мы дастаткова блізка праедзем, то ён нападзе на нас. Ну, ён як атакуе нас один раз. Я так разумею, выбухне альбо нешта такое. Так, яшчэ анамалія на ўсю дарогу. А ё-моё, мы тут и не объедем нормально. Давайте попробуем праз лес проскочить. Песни увогуле, я скажу, мне падабаюцца, ну, усе. Нейкія больш, нейкія менш. Блин, зноў двери адчыніліся. Эту аномалию мы обовязково выправим, блин. Оу! Что вы такое? Так, почекайте-ка. Не, я такие ведаю, просто я не ведаю конкретно вы. У чым ваша асаблівасць? Broken Bunny. А что за меня так? Broken Bunny. Я не разумею. Ну, то бок конкретно ў гэтых няма ніякай асаблівасці, ён просто зламаны адзначаны. І ўсё. Добра. Забяром рознае. О, новая яліначка подвесіць. Ёсць. Контейнер.
Вітаю. Вітаю, мармоль і цмок. Так, у мене цмармальмок нейкий, я уже збираўся трымацца. О, сирена. Сирена. Двери. Оп, зачиним. Зайцетрусы, ага. Забираем лим энергию и едем отсюда. Я не вельмі жадаю затрымлівацца ў жоўтай зоне, яна пашкоджвае машыну даволі моцна. Як вызначылася. Вось я не ўпэўнены, яны... з імі нешта не так? Гэта Broken Bunny, а ёсць Happy Hair, напрыклад. Так. І Happy Hair можа ремонтаваць машыну. Ты, наадварот, жадаеш іх знайсці і прычапіць на... Бляха, бесіце. Спрабуйце наадварот іх знайсці і пасадзіць на сваю машыну, бо яны ремонтуюць тых дэталей, да якіх яны дакранаюцца. А ё-моё. Калі ласка, чапіся. Ідзі адсюль. Зона покраху наближается. Съезжаем отсюда. В принципе, нам... Она нейка даволі павольна. У нас есть трошки часу. Давайте поспеем забрать яшчэ будынак. Один злева тут. Так, яшчэ час ее. Ось он. Ну, таким собі стане ён. Але зноў жа, нам патрэбна уся электроніка, якую мы можам здабыць, усе гэтыя самыя, усе навуковыя станцыі нас будуць цікавіць, а асабісці тыя, у якіх ёсць свінец. Так, о, унутр можна нават забрацца. Так, так. Электроника. Ох ты ж, бляха, ты тут. Турист. Проскочили. Ніхаляр нема. Так. Электроники нема, так? Добра. Турист. Спробуем проскочить, пролезть. Оп. Бывай, турист. Что у нас? Зона яшчэ ў парадку. Што гэта у нас? Ремонтная станцыя. Едем туды. Пофіг на ўсё. Ремонтная станцыя нам адыграецца. Зона яшчэ даволі далёка. Вось яна станцыя. Дарэчы, мы яе яшчэ не прасканавалі. Нам патрэбна прасканаваць для нейкай тэхналогіі там альбо чагось такога. Станция. Оп. Так, машина збольшага адрамантавана. Яшчэ апошні зарад застаўся ў гэтай халеры. Добрага табе дня, Аргана. Усё, машину адрамантавалі як маглі. Як я могу пабачыць, адзінае, што не рамантуецца, тая панель, якую мы знайшлі. То бок не тую, якую мы, не ты, якія мы зрабілі. Опа, фіолетавая. Толькі не кажыце мне, няўжо яна нават у жоўтай не будзе? Бачыце, прыляцела нешта. О, яна далёка, на самым краю зоны. І не ўдало месца. З такімі назвамі не здзіўлюся, што існуе рэч з назвай Puppy Pants. Ну, насамрэч так, там ёсць супадаючая літара П. Так, пачакайце-ка, няўжо гэта панелі, якія я шукаю? Не, панелі не бачу. Ёсць розныя, але не панелі.
так? Так, не будем это читать, нотатки зараз не самый час. Выезжаем. Я не поеду до того объекта, який упал. Яны файныя, але я бы толькі ў машыне, якая полностью ўжо свінцом пакрытая, у такой бы лес. Мы ўвогуле едзем у другую частку зоны зараз. Гэта літаральна вось мы першая лакацыя, і зараз наступная мы шассе сабе адчыняем, каб хутка ездзіць па зоне. Вось, і адразу у шассе. Спадзяюся, гэта дрэнна не скончыцца зараз. Дарэчы, мы ўпершыню на гэтай тэрыторыі днём хоць штосьці бачна. Тэрыторыя трошки падтоплена, я бачу нармальныя такія колькасць лім энергіі, калі што мы можам з'ехаць хоць зараз. І я там бачу станцыя. Давайте па дарозе пакуль будем катацца. Мы тут ніколі не былі, таму я думаю, можа варта выйсці і аглядзець, што ёсць навокал. Мо лепш пакрыць машыну поўсцю. А яна ад радыянцыі дапамагае? Я просто, можа, нешта пра поўсць не чуў ніколі. Можа, у яе ёсць асаблівасці, якія дазваляюць ёй радыяцыю спыняць. Опа, машына. Дзве нават. Мяне цікавіць толькі умацаваныя панелі, карацей, у гэтых машын. Умацаваная? Ты не просто стальная? Самая звычайная. Вось тая павінна быць умацаваная. Ты павінна быць умацаваная. Штосьці у цябе дакладна умацавана. Стальная? Ось. Ось яна умацаваная, знайшоў. Захоўваецца ўсяго акрамя дзіда. Ну, калі ты, толькі калі ты мядзведзь. А дзе? Не бачу, каб свяцячаяся халера выпала. Ну, забегай ад мяне. Ёсць. Мацаваныя панелі пайшлі. Я зараз дзеля чаго іх разбіраю, канкрэтна іх маднакіравана. Вось гэта чырвоненькая, якая коціцца зараз. Я зараз забраў яе. Вось дзеля іх. Мне такіх патрэбна 42 штукі. У мяне зараз у машыне усяго 6, на базе 10, 3, 4. Мне такіх патрэбна да халеры. Яны мне патрэбны на рухавік на новы. Я палюю на іх, плюс я яшчэ шукаю... Гэта што за аномалія? Упершыню такую бачу. Bubblegum Buddy. Ты добрый альбо дрэнны? Описание. Так. Оу. Ага, яны збіраюць розныя рэчы і лут таксама. Добра. Яны не дрэнныя і не добрыя. Яны, як бы, трошки перашкаджаюць, але яны збіраюць лут, які на зямлі можа знаходзіцца. Чапляюцца за розныя. У выніку, калі нешта згубіў, то можна знайсці ім потым. Вось туды, на тую станцыю мне бы трапіць. Толькі там камяні. А я магу неяк знізу праехаць туды. Я бачу, там ёсць каналізацыя. І праезд. Блін, зноў двері адчыніліся. Мне падаецца, глыбока і машына ўтоне, не?
О, не-не-не-не. Короче, не едем. Не подойди. Нахрен это? З Волдовгу утекли. Яны. Ага. Як бы там можна было бы проехать, але... Блин. Все затопило. Ці моцно тут? Подається достатково, ми можемо проїхати. Повинні проїхати. Так, добре. Ну, по дорозі кататися так-то. Не вельми добра ідея. Адзіна, я не бачу ніводнага варыянта, як нам забрацца туды наверх. Вось на гэтую станцыю. Бачите, яна там зверху. Нават калі я просто нагамі туды пойду, а нагамі ісці гэта амаль бессэнсоўна. А не, пачакайце-ка. Ну калі я вось тут заеду на гэты пагорак. Значит, паспрабуем тут. Так. Вось з гэтага боку. Давай-ка. Заехалі, цудоўна. Мы ведаем шлях наверх. І можна тады агледзець гэта невялічкае паселішча, навуковыя базы гэтыя. Радыяцыя будзе да халеры па выглядзе. Машыну можна гасіць. Бо гэта надоўга. А, давайте святло выключым, а то... Когда электрычнасці. Упс. Мне падаецца, гэтыя лётаючыя толькі што згубілі гэтых самых турыстаў там па выбуху. Так. Есть у нас что-нибудь тут? Не. О, турист, вітаю. Локер. І о, блін. А, у нас повний інвентар. Де ліхтарик яшчэ разваліўся. Робім сабе новый ліхтар. Кладём усё у гэтую. Добра. З ліхтариком павінна быць прасцей. Зараднік. Толбокс. А вы бачыце, мог трошки пазней прачытаю, бо зараз я ў самой радыяцыі і не ждаю, як мага хутчэй скончыць. Хоць гэта за мной не пайшоў. Так. Ты зачынены, але ломікам мы цябе адчынім. Оп. Ну, па выглядзе няблага. Пайшлі адсюль. Зараз трошки выйду. Так, есть бяспечнае месца дзесьці пастаяць. Вось. Мо пашукаць па радыё метал-станцыю. Будзем адціснуць шары створаў Стівена Кінга пад Iron Maiden. Да і хацелася б, але уся музыка, яна прыкладна, мне падаецца, я зараз магу памыляцца, але радыёстанцыі насамрэч аднолькавая. Таму што гэта іншая радыёстанцыя. А не, пачакайце-ка, яна нешта на першую ўсё пераключаецца. А чаму радыё? Ладно. Давайте машину трошки отгоним. Это литерально радиостанция новины. А чему не могу переключиться? Я на быццам переключаю, але радиостанция быццам застаецца. Нешта дзіўнае. Показывает, что 98,9.
Гэта анамалія называецца DMCA, ды халера яго ведае. Зараз увогуле, ну, я думаю, у радыёстанцыі нешта з імі, ну, яны аднолькавыя, але не, па выглядзе не. Толькі вось зараз я паспрабаваў радыё змяніць, а радыё быццам бы не пераключае станцыю. Можа я сабе яшчэ адну анамалію атрымаў. Ну, ось. Здоровечка сабе палепшым. Трэба было скінуць смецце ўсё. Бо у нас месца скончваецца. Блин. Кончилось. Я, можа, зараз час губляю, і мне не варта гэтым займацца. Але калі што, у нас заўсёды ёсць выхад. Ну, літаральна мы можам зараз хоць з'ехаць з гэтай тэрыторыі, там, думаю, у парадку будзе. Так вот, з радыёстанцыямі. Я нешта пераключаў, і мне падаецца радыё, ну, я не ведаю, можа мне падаецца. Але это адчуванне, што я паслухаў ужо ўсю музыку ў гульне. Так, пачакайце-ка, я ж адчыняў гэты дзвер, не? А, не адчыняў. Таму што вось гэта я не сабраў, і вось гэта я не сабраў. Збіраем пакуль усё, што можам, потым разбяромся з гэтым. До канца гэтага калідора ідзем, нічога няма. І у нас ломікам ёсць. Так, добра. Электронікі не бачу. Нічога карыснага не бачу. Выбіраемся. Так, я абышоў поўнасцю кола. Але мы яшчэ не скончылі, там одно месца засталося. Пры гэтым, ну, я бы паказаў, прадэманстраваў, але чамусьці, калі радыё пераключаю, чамусьці яно застаецца на адной і той же станцыі. Музыку быццам бы пераключае, але ў станцыя застаецца, і я не ўпэўнены, у чым прыкалдас. Так, хімікаты і газовыя цыліндры. Выбіраемся. Дзе выхад? Выпусціце мяне. Ну вось. Добра, з гэтым будынкам скончылі. Занясем усё смецце. Я ж спадзяюся, зараз зона не звужаецца? Не, па выглядзе не. Яшчэ час ёсць. Так. Добра, няхай усё. Гэта будзе там. Не, давайте пад'едзем бліжэй да гэтых комплексаў, бо бегаць усю гэтую дарогу. А гэта насамрэч тое, што нам патрэбна, вось гэтая тэрыторыя. Оу. Радыяцыя распаўсюджваецца. Анамалія радыяцыйныя з'яўляюцца паўсюль. Ой-ой-ой. Блін, якраз на тых дамах, якія мне патрэбны. А вы далёка будзеце распаўсюджвацца ці не? Па выглядзе далёка. У ідэале машину припарковать здесь не на их территории. Давайте яшчэ туннельчик проверим. Тут есть... А, он завален. Проверили туннельчик. Магчыма, мы просто отсюда поедем. Ну, я не збираю. По-моему, яны вельмі моцная. Ну, ўжо калі такая радыяцыя з'яўляецца аномальная. 5000. Не. Мы ў гэта не полезем. Не пашчасціла. Ёсць верагоднасць, што яны сыйдуць, але я бы на гэта не спадзяваўся. Едзем адсюда. Цудоўныя гукі. Едзем. Але раз'ем. Зараз дзверы яшчэ адчынілі. А, яны ўжо адчынілі, цудоўна. О, пачакайце-ка, анамаліі слопаюцца?
Я уже так хутка. Я уже мне пошастило. Мне падаецца, мне пашасціла, яны захлопваюцца. А дзе ўваход у гэты комплекс? Вось он. Так, дарэчы. Машину загасім. Так. Зноў жа шукаем электроніку, як і раней. І хімікаты і розныя газавыя цыліндры. Звычайна ў шафах такіх з... Ну, карацей, як яна? За дротам, карацей. Вось яна. О, пачакайце-ка, тут унутраная частка. А, не буду разбивать генератор. Ён не столькі патрэбна. Дона. Лім хлусить. Ну, такое сабе. Па выглядзе ўсё. Атрымліваецца, гэтая штука скончана. Давайте і то яшчэ будынак скончваем і едзем адсюль. Трэба паглядзець на мапе, што яшчэ. У ідэале мы просто зараз на экскурсію. То бок мы аглядаем розныя анамаліі. Мы правяраем розныя, ну, як увогуле гэтая частка зоны працуе, калі мы нешта даведаемся. Ну і збіраем рэсурсы карысныя. Таму што, як я вызначыў... ідэальнае месца для нас гэта любая тэрыторыя, дзе ёсць дадатковыя яшчэ свінцовыя панелі. І звычайна час ад часу ёсць такія навуковыя станцыі, якія агароджаны невялічкімі... Ну, просто, як бы, працоўнае месца, якое агароджана свінцовымі панелямі. І вось яны нас будуць цікавіць. На жаль, я такіх не бачыў пакуль на гэтым заездзе. І, дарэчы, у нас машинка ў стылі The Invincible. Анамальныя дзверы. Мне падаецца, гэта памылка рухавіка ўсё ж такі. Тое, што наша машына спрабуе ўсё падскочыць, гэта, ну, баг, усё ж такі. Хутчэй за ўсё, я час часу назіраю, як некаторыя дэталі спрабуюць праваліцца пад зямлю. Вось, і хутчэй за ўсё, за гэтага машына спрабуе падскочыць. Падаецца, альбо машына са мной павіталася? Ой, бачыце, у меня, напрыклад, гэта... галовушка гэтага астранаўта. Оп. Так, гэта прадметы проста ўплываюць. Мясцовыя багавыя анамаліі. Так, шторм набліжаецца. Што у нас яшчэ ёсць на мапе? Розныя станцыі ёсць. Паліўная станцыя. Паліўная на станцыя нам не патрэбна, гэта 100%. А да тых станцый на востраве мы не дабярэмся, хутчэй за ўсё. Давайте, вось туды мы не дабяромся, бо мосты абваленыя ўсе. Нам сюды трапіць складана было. Так. Блин. Сраная дверь снова чинилась. Ну, по дороге поехали. Будем збирать, назирать. Але па адчуваннях нам просто можна спокойно ехать на наступную, ну, калі за гэтым заездом скончым, ехать по сюжете. О, яшчэ дэколі на The Invincible. Добра. Мы потым, калі што, выправім наши памылкі, бо я жадаю нейкім цёмным колерам яшчэ размаляваць машину. Ай, месца скончваецца. Я магу нешта на бакавіну там сабе месца зрабіць, не? На сядушку.
Не, блин. Не могу. У нас место скончивается. Я віншую. В принципі, можна з'їжджати туди. Я ще трошки рім енергії позбером. Зелененькая, конечно. Мне подается какая-то аномалия. А, ось напереди еще есть такая же. Так, на погляде звычайная машина. А ось на этой бронированной частке есть. Ну уже. Разбираем усе бронированные частки на машинах, якія толькі сустрэнем. За вось гэтых маленьких чырвоных. Где он? Где мой маленький червоненький, а? Не выпал. Ладно. Давай-ка. Оп. Ось она. Усё дзеля іх. Дарэчы, я толькі зараз зразумеў. У мяне ж ёсць прылада, якая называецца экстрактор. Так, то бок тэарэтычна я магу адразаць кавалкі ад машыны гэтых. І гэтай машыны... О, я чую. Зона. Теперь она пайшла. Добренько. Выбираемся отсюда. Не будем надолго затрымлівацца. Трэба... О, блин. Накрыло яшчэ. А ё-моё, кислотная холера. Где выезд есть? Вось там выезд есть. По дороге, каратей. Забираем по дороге Лим. Ау. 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 Машинка, не отчиняй двери только, какая ласка. А ё-моё. Вось он Лим якор, я так разумею. А, не, почекайте, он злева повинен быть. Ні холера не разумею. Ау. Где он? Где Лим якор? А, вось он. Что у меня здаралося? Так, з колом трошки пошкоджено. Сидим кит. Добре, мы на самом деле будем з'їжджати нахрен это все. Нечто с тобой не так. Нестабильный якор. Новый тип энергии нарешті. Не-не-не, не помирай. У нас пошкоджена машина. Нарешті скончилося. Ось оно звужение зоны поехало. Мне подается эта штука справа так само аномалия. А, это ты расплескиваешь. Добро. Ой. Так, выходы. Выход есть сзаду, але он неяк на воде, там холера его ведае. Давайте вось гэта актив... А, яшчэ можна не активовать. Идем далей. Выбираемся. Подъедем ближэй до наступного выходу и скочим у яго просто. У нас тут трошки пробило коло.
3 з їх, ні? Одно, переднє праве, нас трошки вправо веде. Мені подається, ось тут можна вже... Ні, рано ще активувати. Можемо потриматися. Давайте я все ж таки залатаю собі колом. Это капзда. Мені управо уводить, і я худкості згубив вельми моцно. Так. Для гэтага месца няма. Опа, тут нешта влезло. Давайте гэта перенесем униз. Зробим набор. У нас есть набор. Силим кит. Есть. Берем его в руки. И, калі ласка, мне вельмі незручно. Активуем выезд. Уже зараз. Поехали отсюда. Зона звужается просто мгновенно зараз. По радиацию все ехать будем. А мне что, ехать нормально так-то. И снова двери отчинились. Ненавижу вас. Едем далее. Заберем по дороге. Холера з'їм. Все пошло нахрен. Заберу это. Еще один. У меня таких не шмат. Так не... А, бляха. У меня гэтых нестабильных не только шмат было. Яшчэ за этот шанс. Это першие были. Чем больше заберу, тем лепей для меня. Ну, давай. О, червоная зона, червоная зона. Проблема, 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 проблема. Я так разумею, з гэтым машина пачне разваливаться просто мгновенно. Так, на гэтым повороте улево. Так. Наколькі гэта дрэнна? Наколькі гэта дрэнна? Только не кажи мне, что зараз зачинится гэта наш выход. Выезжаем. Выезжаем. Радиация пробиваю. Уф. Добра, червоная, гэта дрэнна. Ну, не імгненная смерть, але дрэнна. Машина просто ушчэнт адразу. Паглядзіце на яе стан. You seen these readings, Francis? Gateway opens like blah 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 blah, and the car goes pow. Sensors go. The Shillosphere, oh, my favorite part. Грайте машину. Было близко, так. Добро, что портал не зачинился. Я думал, что есть вероятность, что портал зачинится. Так. Ну, добро. Арк-дог? Это что такое? А что за арк-дог? Мне скажут тут проверить и знайти его, але я ні халер не бачу. Ухованцы опіп, знайти арк-дог. Я нічого такого не бачу. Тут повинно стоять, ну, по вигляді так-то. Может, ні халера подобного. Вітаю, Яск-Бласк. Позбегли непозбежной смерти. Так.
Модифікатор Arc Mod. Я не розумію, мені подається зараз гуня трошки мене підманує. Upgrade Arc Device. Ні, не розумію. Добре, у нас є рознага. Заезд добрый, вельми файны. Мы зарабили рознага. Так. А что вы такое? Карлинка, что... ты нейкая новая. На тебе знак воды. Давайте паспрабуем яшчэ і ось гэта. Яна таксама будзе рэагаваць на гэта альбо не? Я не упэўнены. Можа яе ў ваду патрэбна кінуць? Ну, давайте ее просто у переопрацовку закинем. Так, а ты чего захотишь? Цікавий апарат. Я навіть працюю. У меня что-то тут есть. Незразумело. Добре, перлинка. Что з ёй не так? Чому яна адзначаная вось гэта? Незразумело. Давайте это докинем просто у шредер. И усё? Нет, не шмат. Добра. Мне падаецца, яшчэ одна перліна была дзесьці. І у рознага у нас. Розныя значки, упрыгожвання. Это ж сюды ідзе ўсё, я правильно? Не? Не сюды ідзе? А что это такое? А, значок, докладно, гэта упрыгожванне. Давайте упрыгожванне на сцяну, яшчэ одно. Sheldon Racing Tires. А ты у нас что? Radius Motor. Ага, вось такі. Давайте, ён больш на вуліцу падаходзіць. Давайте яго. Вось так. Ну, пригоженько. Хай Сай ТВ. Вітаю. Хай. Нешта мяне клініць. Ну. Колькі тут? Ты сёння... Ты вырашыў усю гуму аддаць? Окей, добра. Так. Вот собрали. Я возьму, у меня наступный план. Я возьму зараз, у нас смецце, падавалася бы, у нас шмат чаго, ну, шмат ресурсаў розных, але ў той же момант у нас іх недахоп, як бы гэта дзіўна не гучала. Таму што, атрымліваецца, нам патрэбны толькі пэўныя ресурсы. Вельмі асаблівыя. Так, это ўсё сюды пойдзе. Это таксама. Оп. І гэтыя асаблівыя ресурсы у нас у асноўным неабходныя для рухавіка. І вось гэтыя, як я ўзгадываў, свінцовыя панелі нам патрэбны для ўзмацнення машыны, каб яна лепей утрымала радыяцыю. На жаль, свінцовых панелей у нас мы за гэты заезд увогуле не знайшлі. То бок, атрымліваецца, мы, ну, такой сабе кропцы. Так. Паляпшэння ў нас панелі не будзе зараз, але мы можам хаця бы... Там баскетбольны мячык. О! У нас есть новая коўзалка. Давайте поглядим, что за яна. А, нейкі плеер. Не, мне падаецца гэтай самай. Чараўнік гэта круцей. Будзе у нас чараўнік замест гэтага. Дарэчы, у нас новыя фарбы.
Яшчэ. Акрамя таго, што будзем машыну зараз упрыгожваць. Карычневая. А давайте паспрабуем у карычневую. Яна можа вельмі дрэнна выглядаць, альбо гэта будзе ачмуранейшы просто. Адно з двух. Як ты выглядаеш? Не, давайте мы ні халеры не пабачым з гэтым. Так, стальная панель. Мы можам зрабіць лепей панель нейкую? Ні халеры. Мы можам замяніць капот. Дарэчы, як он заменіць капот? Ёсць дзверы. Стальныя. На бачок можна подвесить. И панель одна стальная. Давайте стальную панель возьмем. Оп, не то. Ёсть. Яна зараз як не адсюль будзе выглядаць. Але пофарбуем раз. Возьмем деколі 2. Будзе як родная. Ну. Коричневый мне подается нормально. Можем брать коричневым еще фарбовать. И она тогда больше насыченно отрымливается. Гэтые двери, мне подается, можно уже все выкидывать. Бронированные. Ну, так хотя бы деколь бачно лепей. Ну, акрамя таго моменту, што іржу яшчэ хавае. Мне пытается, у меня была стальная дверь, так? Так, у меня есть стальная дверь. Давайте ее поставим. Есть. Ну, кайфы. Эту мы отправим у регенератор. Мне подается, ту бронированную дверь можно просто одразу отправлять. Нахрен ничем не допоможет. Так. Ой. Вернись назад. Ну что? Тут может полепшение. Airbag. Менш пашкодження фізичних розних нам. Ад удараў. Але ў ідэале нам ад радыяцыі таксама абарона. Антыстатыка. AC Train Code. Што яна? А, ё-моё, мы такое нават і блізка не можам. Так. Во. Блин, нам патрэбна... Нам гэтае самае... Свінец нам патрэбны просто жесть. Ёсць паляпшэнне на гэта. І з ёй мы зможам тады сабе... Ну, наш касцюм будзе больш трымаць радыяцыі. І мы можам даследаваць радыактыўныя месцы больш бяспечна. На дворе нешта зусім сапсавалася. Тебе давай-ка. Давайте яго сюди покладемо. Нехай буде. О, до речі, яно сама крутиться. То бок літаральна на дворі гэтая халяра залежить, хоча все. Так, тебе так само сюди. Нічого я на подлоге не покинул. Бронированную гэту дверь можно просто у сметницу отправлять, нехай разваливается. Усё? Яна нават нічога не дае? Блин. Якая бессенсоўная. О.
Добра, тут радыёстанцыя змянілася. У нас што, квірк нейкі перашкаджае нашай машыне? Блін, я без дзвярэй. Дарэчы, з квіркамі трэба будзе разабрацца. Так, дзверы. Давайте пакуль стальная будзе. Хоць якая. Зноў жа дэколь. І. Фарба. Цудоўна. Ну. Няблага, вельмі няблага. Так, што я сабе думаю? Я думаю, што мы можам зараз паляпшэнняў набрацца. Дарэчы, у нас ёсць новы тып энергіі, і мы можам паспрабаваць узяць сабе што-небудзь новенькае. У чым я не вельмі ўпэўнены. Так. Умацаваная панель. Можа быць нешта... Ну, уже я бы жадаў рухавік у першую чаргу палепшыць. Гэта было бы самае цудоўнае, што можна. Але на яго у нас ресурсаў не хапае. Так. Jump Jacks, аўтапаркоўшчык. Радар ресурсаў. Цікава. Давайте сабе яго адчынім. А, я не магу яго адчыніць. На дах яго можна будзе ўсталяваць. Давайте зробім. Даўно пора. Ага, вось ты у нас. Добра. І давайте паспрабуем радар ресурсаў. Я не ўпэўнены, што ён будзе карысны. Шчыра не думаю. Але трэба паспрабаваць. Так. Вось ён. Будем карыстацца? Угу. Якая прыгажосць, а? А што ён дае? Як ён працуе ўвогуле? Ну добра. Ён па тыпу знаходзіць ресурсы навокал. Што можа быць карысным. Ну, вельмі карысным, насамрэч, калі падумаць. У нашай машыны не хапае... Так, панелі пярэднія. Іх альбо адрамантаваць, альбо замяніць. У якім вы стане. Ну, такім сабе, насамрэч. Давайте адрамантуем іх. У нас набораў для ремонту ўжо набралося. Вось тут нават. Так, у нас і хапае. Палязь. Палязь. И у нас, мне подается, запасный бампер был, так? Так, у нас запасный бампер, я. У нас хутка скончваецца галасаванне. У нас застаецца менш за 10 хвілін да вызначэння, хто у нас будзе пераможцай. Гульня, якая будзе на момант канца галасавання у топ-1, то бок будзе на першым месцы. Яна пераможа, і мы будзем завтра ў яе гуляць. Гэта ўсё галоўнае правіла. Вы можете дадаваць любую гульню ў галасаванне і можете прасоўваць яе на працягу некалькі тыдняў, а то і больш. Абмежаванняў часу няма. Там лідар будзе... Толькі лідар падчас сваёй перамогі будзе згубляць свае балы і апускацца ў самы низ. Вось. І каб працягнуць далей у яго гуляць, трэба на яго зноў нагаласаваць. Так. У нас, у прынцыпе, машына сабраная. Мы можам паспрабаваць сабе некаторыя дзве... А, нет, свінца не хапаем. Свінец наша проста праблема. Добра, што у нас па мапе? Мы сабе шасэ адчынілі гэтае. Мы можам пайсці па сюжэтнай місіі вось сюды. І ў прынцыпе у нас ёсць... А ёмаю, там прыйдзецца далёка ехаць. Колькі у нас часу? У нас, на жаль, няма часу на такую доўгі заезд. Ён будзе больш за гадзіну, хутчэй за ўсё. Магчыма.
Я не упевнений. Так. Що у нас з колом? Коло ще в порядку. Ага, у нас кончилася їжа? Няўжо. Няўжо. Гульня. У нас їжа Люди, у нас їжа скончилася. А що мені тоді робити? Просто, ну, я її активно використовував, тому що мені занадто до холери було наоборот. А. Гэта дрэнна. Это мне не подобаецца. А я могу себе робить наборы, например, там меднабор? Давайте зараз поглядим. Что ты там еще пиликаешь? Факс. Показываю, что потом бы новое поведомление. А, вось. Так, Пэтл, конечно, ты чуешь меня? У нас атрымалася, яно працуе, мы ўнутры. Отправляю гэта ўсё па ўсім каналам у сярэдзіне дня 4 жніўня 68-го. Я ведаў, што гэта будзе бяспечна. Мне падаецца, гэта той момант, калі адбыўся выбух, калі не было тую дату. Баскетбольны мяч. Оп. Што у нас яшчэ? У нас ёсць што адчыніць, дарэчы. Не ўсё скончылася яшчэ. Палепшаны варштат нам патрэбны, ведаеце, што ён нас моцна блакуе. 3 кілаліма нестабільная энергія, то бок у другім на другой тэрыторыі зоны. Добра. У нас, мы дакладна ведаем, што калі машына хутка рухаецца, у нас адчыняецца правая дверь. Правыя пярэднія дзверы. Так, ось. Правильно? У сэнсе? Front right door opens? Не разумею. Ён кажа, што ніводныя з гэтых неправільныя. А гэта не можа быць, таму што правыя пярэднія дзверы у нас рэальна адчыняюцца, калі мы рухаемся наперад. Давайте-ка тест-драйв. Ну. Блин, наоборот. Я упэўнена, што у нас дзверы адчыняюцца. Яны ж не самі, ну, гэта ж ненармальна, што дзверы самі па сабе адчыняюцца. Ну, катаемся. А чаму зараз яны не адчыняюцца? Я не разумею. Давайте яшчэ працягнем тест-драйв. Дзверы павінны адчыніцца. Яны ўсё ж зачыненыя? Я не разумею. Як такое магчыма? До конца голосования застаецца менш за 2 хвіліны. У нас на першым месцы Hollow Knight, і калі яна пераможа, то будзем гуляць у яе. Ну, а чаму? На выездзе яна адчынялася просто бясконца. Задзеў была, насамрэч.
Як так? Як гэта працуе? Я зараз просто у непаразуменні. Вось гэтыя самыя дзверы. Што за магія? Мяне гульня неяк падманвае. Можа яно не ад чагосьці яшчэ... Не, пачакайце-ка. Яно пазаўсёды кажа з квіркамі дакладна чаму, ну, як бы, ты калі... Ты робіш... Табе патрэбна 4 пункты правільна вызначыць. У нас есть пераможца, гэта Hollow Knight з 42 700. Заўтра будзем гуляць пра прыгоды маленькага жучка ў каралеўстве таксама жукоў. Вось. Вельмі соус-лайкавая гульня, вельмі падобная. Я не ведаю зараз, давайте, у яе павінен быць трэйлер. Зараз я пагляджу. Які-небудзь прыгожы трэйлер вам. Малаверагодна, што вы ніколі не бачылі Hollow Knight. Але, калі такая справа, то давайте паглядзім. Hollow Knight. Трэйлер. Ёсць трэйлер, зараз трэйлер паглядзім. Так. Захоп прылады. Оп. І зараз вам будзе яшчэ... Вось так. Цудоўна. Hollow Knight — гэта такі ў нас Souls-like, у якім буду шмат паміраць. Платформерны Souls-like, скажем так, калі апісваць. Прыгожая гульня, файная. Спадзяюся, так, у мяне пераключыўся экран, пераключыўся, добра. Вось, будзем гуляць заўтра, будзем гуляць як звычайна 3 гадзіны, калі нішто перашкаджаць не будзе. Паглядзім, колькі, як далёка зайдзем. Наколькі памятаю, яна не вельмі хуткая гульня для праходжання, то бок не будзе такога, што мы якую-небудзь значную частку пройдзем, але за 3 гадзіны, я думаю, мы да першага боса можам дабрацца. Я не праходзіў Hollow Knight, я не адолеў яе, ну, прайшоў часткова яе толькі. Вось, я яшчэ будзем гуляць заўтра, буду расказваць свае ўражанні. Гульня вельмі файная, візуальна проста ачмурэннейшая.
Так, пачакайце-ка. У нас ёсць адзнакі. Толькі ўжо... Пачакайце-ка, можа дзверы зараз працуюць? Можа у нас квірк замяніўся нейкі? Фантастик Дизі атрымлівае 100. Пачакай-ка. Ці той ли Дизі, про якого я думаю? Фантастик Дизі. А, ён самы, так, гуляў. Файная гуля. А, гэта... Чакай-ка, Фантастик Дизі гэта яшчэ палепшаная версія. Бо гэта яшчэ прыгожанькі. Ну, больш прыгожа, ёсць больш простенькі такая версія яго. Так. Альбо не, альбо я блытаю. Быў проста Fantastic Adventures у Дизі, а і гэта несаўская штука. Я гуляў у досаўскую версію, якая ўжо з прыгожай графікай. Ну, як, з прыгожай для якога там года, 90, не ведаю, 5-го. Добранька. У нас ёсць радар зараз, які павінен нам дапамагчы знайсці больш ресурсаў. Это тое ж самае, але мне падавалася гэта... Ну, яны візуальна зараз я вось сюда гугліў, там візуальна яны выглядаюць трошки по-рознаму. Магу блытаць. Вось, можа быць, там галоўнае меню толькі па якасці просто менш, чым сама гульня. Зноў жа, мне складана пазнаць Дизі, бо я гуляў на чорна-белым экране. І, ну, у мяне комп'ютер быў з чорна-белым маніторам, і я не магу вам сказаць, як бы для мяне... Калі ён каляровы, для мяне дзіўна. Я прызвычаюся да чорна-белага Дизі. І шмат якіх гулін увогуле тады. У мяне ўсё чорна-белае. Так, ну глядзіце. У нас ёсць наборы. У прынцыпе, мы можам выдвигацца з тым, што ёсць. Адзінае з планаваннем. Якая праблема? Калі мы на місію галоўную паедзем, бачце? У нас галоўная місія ажно вось тут. У нас няма кароткага шляху сюды, а ніякага. Нам прыйдзецца аб'язджаць праз 1, 2, 3, 4, 5 зон. Я бы зараз не рабіў заезд, які даўжэй, чым, ну, 2 зоны можа. Бо часу не хопіць. Давайте, можа... Начыніць штосьці хочацца так-то. Вось гэтая зона. Яна таксама блізка. Давайте вось у яе з'ездзім і на сёння будзем... Ну, як бы, гэта на гадзіну нам яшчэ будзе. Будзем тут планаваць маршрут наш. Так, далей. Апошнія падрыхтоўкі. Рамантаваць нешта патрэбна альбо забіць. Давайте адрамантуем на выкарыстам яшчэ у нас гэтай шпатлёўкі ёсць. Трошки, один зарад полностью выкарыстаем. Гэтыя дзверы я бы увогуле, можа, замяніў. Давайте заменім. Полностью разбяру гэтую дверь. Бо я не думаю, што там разбітае шкло будзе рэгенераваць, таму, ну, па выглядзе яно ніколі не рамантую тое, што пашкоджана. Ну, то бок нейкая ўжо асаблівасць з'явілася ў прадмета. Так, это остальные дзверы. Куды? З іншага боку прыкладна той же самы выгляд, так? Яно ўжо крохкае. Давайте гэтую стальную дверь, просто для стальной дзверы гэтыя паспрабуем запихнуть у рэгенератара. Але надзея ў мяне вельмі невялічкая. Поўны інвентар, у сэнсе. Зразумеў. А няўжо я гэтую панель не магу тады? Давайте паглядзім, што атрымаецца. Я думаю, я магу больш эфектыўна ў гэта ўсё упакаваць. І дзверы... Няўжо яны не ўлазяць? Так, сапраўды яны не ўлазяць. І так нават не пхнуць. Так, пачакайце-ка, тады мы можам... Вось гэта дакладна павінна стаць сюды. Так, і гэтыя дзверы мы можам разгарнуць. І вось так. Упихнули. Усё нормально. Усё улазить. Так. И той бампер, мне падаецца, тады таксама мы можам запихнуць сюды. Ну, і для яго месца знойдзецца. Оп. Цудоўна. Упакавалі.
Чому музичка не грає? Я просто проверяю. Шукаю некое радио, якое мы не слухали еще. Ці ўсё з паляпшэннямі. У мяне ўсё яшчэ ёсць усталяваць по тыпу, ну, дадатково яшчэ на машыну нейкую прыладу, але мне падаецца, гэта памылка гульні. Я не павінны да яе доступу мець. Так. Стабільнай энергіі на бампер павінна хапіць. Святло, святло. Давайте, нехай будзе у нас магчымасць рабіць ліберейтар. І я выкарыстаю, ведаеце, рэшту энергіі я паспрабую на тое, каб вызначыць сабе гэтыя квіркі, так? Калі мы кола нешта робім, у нас з'яўляецца яшчэ асаблівасць нейкая, так? І мне падаецца, гэта важна вызначыць. Падкастка, калі... Ага, дзве розныя рэчы адбываюцца. Тады у нас пярэднія правыя дзверы павінны быць. Адна з іх 100%. Правільна, правільна і неправільна, так? Блін, энергіі шмат патрэбна. Ну, гэта павінна быць тады. Ну, я упэўнены, што мне пярэднія правыя дзверы адчыняюцца просто. Так. Не. Як так? Няўжо выпадковыя дзверы? І мне просто шчасціла з пярэднімі дзвярыма. Не. Херня нейкая. Цікава. У нас, дарэчы, калі пасігналіць, у нас нешта машина... А, блин, я теперь забыл зрабіць. Оп. Где там наши упрыгоживалки? Раз. Пофарбовали одну. Оп, есть. У нас будет стыль The Invincible. Трэба іх выкарыстоўваць, ну, ўсё ўвогуле выкарыстоўваць. Я не вельмі эфектыўна карыстаюся, яны скончваюцца, то бок я магу толькі пэўную колькасць разоў іх выкарыстаць, але мне патрэбна наадварот карыстацца, я недастаткова карыстаюся імі. Яны у мяне запаўняюцца па крыху шафа спецыяльна для гэтага, якую я вызначыў. Ну, цалкам так, астатняя машына добра выглядае. Добренько. Запаўніць, зарадзіць батарэйку. Важна. Толькі мы машыну выключым для гэтага. Праверым яшчэ, што на гук гэта адбываецца. О, калі знайшоў анамалію нарэшце. Гэта, ну, нам падказка дапамагла. Карацей, калі мы гудзім, то у нас спідометр, бачыце, як сябе паводзіць? Прыгажасць. Не вельмі важны, але давайте выправім, раз уж мы мимо праходзім. Чаму нам не выправіць, не выправіць гэта. Так, гук. Калі ёсць, то тады у нас спідометр пэліць. Оп. Вызначылі. Набор механіка можна выправіць. Давайте адразу набор механіка тады зробім. Але я не разумею, чаму з дзвярыма не атрымліваецца. Я 100% упэўнены, яно там ёсць. Ну, не можа такога не быць. У мяне гульня газлайціць. Так, зарадзіць батарэйку, запоўніць паліва.
До речі, з палівом у нас уже проблемаў даволі даўно няма ніякіх. Я нават не ўпэўнены, што дадатковая каністра тут у інвентары гэта добрая ідэя. Ну да ладно. Угу. У сэнсе. Я не спыніў машыну. Я такі, чаму паліва сыходзіць? Усё. Выязджаем. У мяне не засталося ніякага смецця, не? Я ўсё выклаў. Выглядае, што так. Тут у нас розныя запасныя наборы. Ты у нас што? Ага, гэта зараднік для машыны. Добра. Ну і ладно. Мне падаецца, альбо батарэйка вельмі хутка садзіцца? Не, нормально. Не, блин, нешта хуткавата батарэя садзіцца. Ад святла ўключанага. Можа... Ладно, халера з ім. Поехали. Не ў тым парадку раблю. Сур'ёзна. Не, пачакайце-ка. Падалося. Гэта адключылася. Я подумаў, дзверы адчыніліся. Я бы такі, ну цудоўна, блин. Я такая, ніякая праблема у тебе з дзвярыма. О! Пачакайце-ка, я яшчэ адзін квірк знайшоў. Перед тым, як выехалі. Калі я паварочваю ўлева, у мяне дрыжаць гэты самыя дікены, дворнікі. Вось, бачыце? Оп. Кожны раз, калі паварочваю руль стэрно сваю ўлева. Не, пачакайце, калі машына паварочвае ўлева. Не, вось стэрно. Ага, добра. Так, ты. Калі... Дзе стэрно нашае? Калі стэрно паварочвае ўлева, то нашыя... Ламперы... Уключаются, можа? Уключаются, давайте. Неправильно. Яны не уключаются. Все правильно, але... Вось, Wobbles. Есть такі варыянт. Не? Кошт энергии знізіўся. Зразумеў. То бок калі... Карацей, можна гэтымі падказкамі карыстацца, яны будуць танней. Давайте одну падказку зараз карыстаем за энергію, каб мы... Так, рухаюцца хутка, альбо захрасаюць. Добра. У сэнсе? Ага. Блин. У мяне ажно два звязана з гэтым. Ну, конкретно з стэрном і конкретно з маімі гэтымі дворнікамі. Там адначасова яно аднаму перашкаджае нават. Добра, усё ёсць. Выправілі набор электрика и набор механика. И застаецца апошняя толькі. Так, набор электрика. Набор механика. Я возьму с собой, зраблю яшчэ один набор электрика, яны карысныя. Некаторыя рэчы без іх не ачыніць, а для ресурсаў для іх не знайсці часу. Оп, раз і два. Не вельмі небяспечная, але зноў жа, я баюся. Чаго я рэальна баюся, калі за гэтым не сачыць, машына пераўтворацца проста ў кабздец нейкі. У тым сэнсе, што
напрыклад, гэта не вельмі значныя змены, так? І я магу лавінападобна ўсё будзе адбывацца, то бок я ўжо без кантролю, у пэўны момант просто згублю кантроль над машынай, таму што занадта шмат гэтых анамалій будзе. Так, вырашылі гэта дзве асаблівасці, ну і паехалі. Пакуль з машыны клупаўся, ўжо збіраўся выязджаць і ў выніку 20-30 хвілін прасядзеў. Вельмі хутка. Так. Адзінае, вось, у меня ёсць місія ў гаражы, але гэтая місія выканаць чамусьці не магу, таму што такога там няма. У гэтым гаражы. Добра, едзем сюды, праедзем праз бяспечную зону. Пратэстуем наш яшчэ радар рэсурсаў. Як ты выглядаеш? На мапе, не? Добра, я не бачу на мапе нічога такога. Моцны туман. Цікава. Там ёсць тоннелі, які наскрозь усю лакацыю гэтую праедзе. Так, давайте так, вызначым кропкі, якія нас цікавяць. Нас цікавіць вось гэтая станцыя. Але я так разумею, нам патрэбна ўверх па... Ага, гэта мост. Нам прыйдзецца проста налехаць у любом выпадку. І энергія нас цікавіць. Давайте праедзем праз тоннель тады. Дарэчы, не той, каб часта я па тоннелях вошкаўся, таму можа быць там нешта будзе карысна яшчэ. Где наше радио? Угу, я что бачу. О, подчинено. Оу, ненавижу вас, сраные туристы. А чому? А, ручник забываю. То ставлю на ручник, то забываюся на його ставить. Я думаю, коли аномалія буде з ручником, я навіть не зауважу. Я полечу, что это я так роблю. Так, зачиненные двери. О, там нечто светится. Двери перестали отчиняться просто так. А ё-моё. Так, у нас есть еще наши туристы, и справа дверей никаких не бачно, так? Некое место есть. Давайте выйдем. Тут у нас все зачинено. Тут быццам бы... Ага, некий бункер Арды. Нотатки. Блин, на жаль, нельга прослухать. Быццам бы аудиодзённік, але... Ну, показаны як аудиодзённік, але не. Насамрэч не. Ды нешта ні халеры няма. Тоннелі такое сабе не падабаецца. Нават не буду спыняцца каля гэтага кантэйнеру. А, ладно, блин. Думаю, не буду спыняцца, але ж зацікаўленасць у тым, што там можа быць, чаго я не бачыў, яна мяне
Примушає. Сраные туристи. Я люблю вас. Стой там, никуда не ходи. Ходи ласка. Стоишь? Молодчина, стой. Никуда не ходи. Все еще стоишь? Молодчинка. Какие добрые туристы опошний час. До речі, гэтая турбіна паветраная значна лепей за наш папярэдні досвед з электрычнай. Бо малонкі не часта, а хутка едзем мы даволі рэгулярна, так што гэта дапамагае. Так, гэтую штуку мы, по-моему, ўжо ідэнтыфікавалі, так? Ну, всякі выпадак. Давайте проверим. Там аномалия. Так, уже ідэнтыфікавалі. Лепей не наближаться, бо яна павінна выбухнуць, калі я правильно прочитал описание. З'язджаем з дороги специально дзеля гэтага, каб не наехаць на яе. Дзесьці тут павінна быць. Так, вось по гэтай дарозе. Мы зможам забрацца на гару праз масток і забраць там лім-энергію, плюс яшчэ станцыю наведаць. Мы трошки подзатрымаліся тут. І, зноў жа, мы сачым за навуковымі станцыямі. І, дарэчы, а дзе мой радар? Чаму ён не працуе? Я цябе актываваць павінны, альбо як гэта працуе? Назначыць... А, вось, радар ресурсаў. Опа. Ого. Ого, не халеры сабе. На мапе не адзначаецца, то бок гэта выключна візуальная халера. Раздзёбаная машина. Што гэта X2 150 метров? Не, давайте туда не съезжать, нам мы все равно по дороге поедем. Угу. Мне падаецца, радар гэта, магчыма, самае найлепшае, што мы зрабілі за ўвесь апошні час. Павінна спрасціць нам пошукі у некалькі разоў. Адзінае, колькі яно энергіі зжырае? 38,6. Шмат энергии съедая. Что это такое? 37 метров. Вы весь час были неким ресурсом? Ага, зразумеў. Паліўныя. Добра. Карацей, я шмат чаго новага зараз даведаюся гэтым радарам. Але паліўныя цистерны гэта не тое, каб тое, што мне супер патрэбна было. Так, скоро радыацыю прыйдзецца трошки праехаць. Дзесьці тут павінна быць. Што у нас? Лім'якар. О! Выправляў шапку і амаль уехаў. Так. Добра. Там вежа будзе. Вежу не кранаем. Давайте-ка хуценька яшчэ праскануем, паглядзім. Што ён бачыць і як ён гэта бачыць. Наперадзе ёсць нейкая штука з плюсікам. 90 метраў. Давайте проедем до яе адразу. А, я туды лепей прабягуся. Добра, машину спыняем. Что это такое? Там нечто зелененькое. Ага, гэта вось гэтыя припасы. З не такими супер рэдкімі ресурсамі, каб можна было падумаць.
Але арыентавацца, калі мы спяшаемся, прасканаваць і вы хуценька зразумець, што навокал, гэта золата. Так, радыяцыйныя анамаліі навокал з'явіліся. Оу, толькі не ты. Адчапіся, калі ласка, не прычапляйся да машыны. Мы тут ненадолго. Угу. Вось он трейлер. Самый цікавы геймплей гульні, так? Бярэш і просто уламываешься ў чужыя дамы. І рознае смецце збіраеш. Ну, в прынцыпе, ўсё. Не той, каб тут шмат было. Дзеля гэтага я ўвесь шлях гэта праехаў. Неяк адчуваецца так сабе. Добра. Мы можам выязджаць. Тэарэтычна, але нам шмат яшчэ праехаць патрэбна. Каб туды выехаць. Тэарэтычна, там можна з гары з'ехаць. Я думаю, так і зробім. Пройдем по дорозе большую частку шляху і потым праз масток і просто выскачем. А, не, пачакайце, нам не трэба выскокваць. Нам трэба просто адсюль выехаць. А, ну так што мы тут робім? Поехали адсюль просто. Ой, стукнуліся. Так, нешта я згубіўся. Дзе дорога? Вось яна. Дык вось. Зараз просто бярем і выязджаем адсюль, бо няма чаго лавіць. Ну ўжо, я ў пошуках у першую чаргу... Блін, зачапілася. Аномалия. Так, давайте по моему отчикам. Где-то там. А, не, он не пришапился. Добро. Я зараз у першую чаргу у пошуках электронікі разнастайнай і яшчэ шукаю любыя сродкі свінца. На жаль, нічога з гэтага мне пакуль не трапляецца. А ё-моё, гэтая пашвара лётае там. Турбіна падабаецца, бо яна кампенсуе ў паездках у ноч. Яна нават кампенсуе нам і нават зараджае яшчэ нам батарэйку. То бок тое, што мы выкарыстоўваем фары, гэта кампенсуецца літаральна адной гэтай турбінай. Вось, а калі яшчэ і доўга ездзіць і карыстацца, ну, як гэта, доўга ездзіць і менш спыняцца з уключанымі фарамі, то і атрымліваецца, што мы ў плюсе нават. Колькасць энергіі толькі расце. Добра, выязджаем на новую локацыю. На жаль, ездзіць будзем зноў уначы сёння. Добра. Зноў жа мы трапляем... О, гэта ж мы ў самую дрыгву гэтую паедзем уначы. У ёй трошкі складана арыентавацца і так, а з дрыгвою яшчэ і будзе больш небяспечна.
Так, тэрыторыя не такая пад... Ага, каразійныя водныя шляхі. У ваду не суемся. У астатнім катаемся. Радыё. Мне падаецца, нешта з радыё здарылася. Тут павінна быць... А, ё-моё. Не паркуемся блізка каля анамаліі. Пакінем зараз гэтае месца, трошки назад ад'едзем. Каб менш верагоднасць была, што нам па нам храсне. Так, дзесьці тут павінен быць дом. А ён яшчэ і ззаду. Добра. Шукаем дом. Что это такое? Дзіўная халера. Знаёмыя нам уже абдуктары гэтыя. Ты дом. Ты дом. Дарэчы, важны момант. У нас зараз не той, каб шмат. У нас няма прадметаў на лячэнне. Это значит, что мы павінны осторожно соваться у тэрыторыі. Медведь. Драўляны медведь. Нічога дзіўнага. О, тэлевізор. Так. Ну і ўсё. Пабеглі да машыны. Якія цудоўныя гукі, а? Чуеце? Это гэтыя халеры, якія плююцца кіслатою. Дарэчы, пакуль яшчэ стаім тут, закіну сваё смецце ўсё назад. А ё-моё. Машыну толькі не трапі. Ну. Едем далей. Ёсць яшчэ адна станцыя, але яна вельмі блізка да гэтага пляючаяся... А ё-моё. Ты же аномалия, правильно? Ты ж, блин, не это самое. Так, аномалия, что это такое? Пикпокет. И что ты робишь? Добра. Літаральна, што ён робіць, гэта крадзе нашы рэчы. Давайте... Можа, у нас атрымаецца знайсці тут домик гэта, які тут адзначаны быў. Дзе гэта домик? Это ён? Я не бачу. Это дом альбо камень? Па выглядзе камень. Добра, прапаную просто ехать отсюда тогда. Я не ожидаю до гэтага пикпокета ехать, бо скрадзе наши рэчы. Объедем. Хоць і небяспечна, тут выбухаючая тэрыторыя трошки. А, вось, дарэчы, тое, што я шукаў. Тут радыяцыя моцная, так? Альбо не. Нешта змешанае. Пикпокет до нас не причапіўся, не? Вось там ён усё яшчэ на месцы застаўся, добра. Не ідзем да яго. Панелька. Патрэбны набор электрыка. Где там наш набор электрика? Ну, зламаем. И смецце все покладем. Оп. Уварвалися у чужий дом, як звичайно. Ежа цудоўна. Цудоўны дом у чалавека з відам на гэтую плюючуюся халеру. Ты не бачиш ні халеры?
Будь ласка. Ну, можна мені, будь ласка, світло? Так. Хоч якое. Не затрымліваемся тут надолго. Радиация это недобро. Убираемся. Так, нам спотребіцца яшчэ. До речі, ну, ми можемо робити нейкі радар, які я, ну, яшчэ дадатковы радар, нейкі ручны. А, Anchor радар, ён, в принципе, это калі ты радар вачыма знайсці не можаш, я так разумею. Оу. Это нам не потрібно. Бежаем. В принципе, до якора... Что там за станция? Палевная станция. Ника дивная холера еще есть. Ну-ка. Вот что будет это место. Что это такое? Легенда. Ці ёсць аднака на яе. Мы такога не ведаем. Нам трэба туды наведацца вось на гэтае месца. Астатнія мы знаёмы, але нічога не... А, ёсць яшчэ одна такая. Ездзім до такой. Ладно, праверым, што гэта такое. А як мінімум адскануем. Няўжо гэта навуковая станцыя, якую я шукаю? Я шукаю спецыяльнае месца, дзе ёсць шмат панеляў свінцовых, якія я раней не разбіраў і зараз шкадую. Так, это яно ёсць. Хоць якія. Адразаем усе гэтыя панелі. Идеально. Так. Ну, далее избираем. Нам таких до халеры спатрэбіцца, але за доўгі час я раней на такія знаходзіў рэгулярна, але не разумеў, навошта яны мне патрэбны, і я вельмі недооцениваў моц радыяцыі. Наколькі яна развалівае мне машину, я зараз зразумеў, што, блін, гэта была памылка. Гіганцкая памылка, трэба было збіраць усё. Усе магчымыя свінцовыя рэчы. Таму што я бы зараз, можа, усю машину ўвогуле абчапіў гэтым. Гэта было бы ідэальна. Тут нічога карыснага больш няма. Гэта наборы можна схаваць. Гэта мы пакладзем больш зручна. Да, мы павінны паблізу быць. А дзе? О, мне падаецца, там яшчэ адзін такі пункт. Маю рацыю, не? Не маю, але ўсё роўна неблагое месца. Коробка з ресурсамі і упрыгожванькі. Зачынены дом. Добра, радыяцыі няма. Так, на тебя не наступаем. Шейкер. О, блин. Подкинул на шейкер. А, тишей. Не падай. Ежа. Мне потрібно часцей... Мне падаецца, тыя дамы, якія зараз я пропускаю, мне трэба часцей наведаваць. Бо у нас ежа не хапаем. Атрымліваецца ўсё. А вось і якар. Давай, нестабильный якор.
Оу, подскочила машина. Ау. Ау. У нас подкинула, потім я ще раз подкинула, у виніку нам не благо раздел был зад у машины. Так, давайте наверх поднимемся. Проверим, что это за электричная холера тут. Что это такое? Я не вельми разумею. Давайте оглядим. Блин, абдактор. Коляска, не зауваж мою машину, а? Не зауважил, добро. Это вось гэтая холера? Гэта яна? А у тебе уваход есть? Вот я бачу трубу. Гигантская труба. Что это такое? Навошта ты? Железная огороджа. И ухода я не бачу. Так, человеку тут не протиснуться. Это место означено на мапе, але я з ім узаемадзейнічаць ніяк не могу. У чым яго сэнс тады? Добра, а калі я так ось падскачу і прабягуся зверху. На жаль, ночы ні халера не бачна. Можа у яе дзесьці ўваход ёсць? Можа гэтая труба і ёсць гэты ўваход? Ён дзесьці пад зямлёй ідзе. Так, труба уходит у землю, добра. Гэта... Что ты? Что ты нахрен такое? Просто магчыма гэта... Яшчэ одну такую знойдзем і будзе літаральна тое ж самае. Яе нельга прасканаваць. То бок сэнсу ад яе ў мяне ніякага практычнага. Халера нейкая. Что мне з гэтым рабіць тады? Ладно. Нам хапае энергіі, каб з'ехаць. Нам не тое, каб патрэбна тут заставацца. Таму давайте так. Я знайду сабе кропку, у якую мне будзе зручненька з'язджаць. Я думаю, што вось гэтая кропка будзе. Я адзначу сабе вось сюды. Пад'едзем сюды і просто будзем выязджаць з гэтай тэрыторыі. Альбо можем мы рызыкнуць і пайсці яшчэ нестабільнай энергіі сабраць. Давайте, можа, за нестабільнай энергіяй з'ездзім. Калі ўсё будзе добра, то мы просто забяром нестабільнай энергіі і паўгарым тое ж самае, што я збіраўся зрабіць зараз. Калі у нас часу на гэта не будзе хапаць, то мы просто будзем з'язджаць вельмі хутенька. Так, направо где? Сюда. Опа, домик. Я тебя не зауважил на мапе. Може ежа будзе? Той момент я пачаў радавацца ежы, у мяне ўсё дрэнна. На гэтую ежа гэта было смецце, літаральна. Непатрэбнае. Ну і ўсё. Добра. Як прыгожа тут, а? Невялікі фанат дрыгвы. Такое сабе ўражанне. Добра, што у нас машынка вясёлая.
О, яшчэ нейкі ресурс. Ды што ж такое? Поездить не дают. Что у нас там? Упрыгоживание есть, но хоть это. Ну, файная компенсация. Далей дорога павінна быць даволі доўгі час без нічога. Радио? Что с тобой? Радио? Радио? Так, ё-моё, зараз передо мною поземлилося. Так. У нас радує нечто. Что с тобой? А ё-моё! Отшепитесь! Аж на 2. Так, щит поднять. Все, отшепитесь. Нічого смачного для вас тут нема. Так. Мені подається радіо. А, я знайшов нову аномалію, я зрозумів. Коли у нас включені дворники, то радіо не може сфокусуватися. Так, ми не вельмі далеко. Добре. Берем. Забираем гэтые нестабильные. Отшепись от моей машины. Дай мою машину назад. Оставь деп. Дякую. 3 их нахрен. Вогуля. Не холера вы мне не зробите. Мне шитьё. Да. Добре, зараз отъедем достатково далеко и поедем назад. Прикладно вось так повинно быть. Ось, активовалось, можно выезжать. Разворачиваем машину. Вось там наш выход. Выбираемся отсюда. Паліва яшчэ ёсць. В принципе, не благо у нас справа. Адзінай электрычнасці не хапае, ну, энергіі, таму што я на... Трэба было, блин, на заправку яшчэ было заехаць. На заправцы павінна была быць ежа. Энергія толькі скончваецца. Мы зараз судовно выедем. Яно літаральна на дорозі. Ну, амаль там трошки убок. Без ніяких проблемов. Собрали нестабильную энергию основным и трошки стабильной. Just you, me, and Francis. Peaceful, ain't it? Так, что я? Проверить радио свое. Так. Калі яны працуюць, то яны ламаюць радыё. Давайте адразу перад тым як... Пакуль я не забыўся. Бо на гэта нагадвання ніякага не будзе. Так, калі у нас Вайперс уключаны альбо працуюць, так. А, не уключаецца, а калі з'яўляюцца уключанымі, то наше радыё змяняе каналы. Поехали. Неправильная здагадка, не калі застаецца уключаным, а тады калі ідзе ўлева, значыць. Калі наши дворники ідуць улева, то у нас переключаецца радыё канал. Не?
Добре. Тады ўправа, калі ідзе. Вось, калі ўправа ідуць. Цудоўна. Як адрамантаваць? Наборам электрыка. А мне ён ёсць? Няма інгрэдыента, добра. Набор электрыка. Набор электрыка. Адразу выправім, пакуль гэта яшчэ памятаецца. У нас ёсць яшчэ нейкая схаваная анамалія ў нашай машыны, але ўсё ў парадку. Будзем потым вырашаць. Цудоўна. Мы прайшлі сёння сюжэтную місію. Я думаў, калі шчыра, будзем доўга вельмі рамантаваць машыну, але атрымалася значна хутчэй. У нас ёсць цэлы набор купа паляпшэнняў. Пры гэтым мы даведаліся, што як працуюць гэтыя зерні, ну там арэхі гэтыя асабістыя. І у нас ёсць ўжо крыніца нестабільнай энергіі, так што я лічу гіганцкі прагрэс у нас. Машына няхай адразу зарадзіцца. Наступны раз будзем займацца, ну, ўжо ў панядзелак, хутчэй за ўсё, займемся паляпшэннем панеляў. Назбіраліся трошкі сабе свінцовых панеляў, таму, можа, заменім частку з іх. Вось, будзе абарона ад радыяцыі, каб яны так ад радыяцыі не разваліваліся моцна. А ў астатнім у нас, у прынцыпе, ўсё няблага. Цікава, што з гэтым квестам, блін, мне падаецца, ён зламаны проста. Бо арк-дэвайс у нас ужо ёсць. А, не, пачакайце-ка, арк-док. Можа, я ўсё ж такі неуважліва паглядзеў? Зараз дам апошнюю магчымасць. Ну, рэальна ж нічога больш няма. Яно азначана, што ён тут, але... Пра што ўвогуле гульня? Што ты спрабуеш мне сказаць? Можа, варта будзе ўвогуле пагугліць. Бо яна тут адзначае, паглядзіце, знайдзіце арк-док. Звычайна яны на самую кропку указваюць. Але тут нічога падобнага няма, і сюжэта нічога такога не было. Гэта вельмі дзіўна. Ну ладно, у любом выпадку. Захоўваемся. Вас я буду перадаваць далей. Паглядзім, хто ў нас ёсць, і пойдзем. Так. Трэба папрацаваць сёння таксама, то што я. Глядзім, сёння зараз у нас ёсць зелы ліскі, якія гуляю ў доту. Ну, дота дык дота. Адпраўляю вас да яго. Жадаю вам добрага дня і пабачымся з вамі заўтра на Hollow Knight. Падрыхтоўваецца рэйд. Да пабачэння.